Мае шчырае вітанне, шановныя сябры. Добрай вам раніцы ўсім. Як заўсёды спражаем спачатку трансляцыю на ютубе Твічы. Ці яна пачалася ці не. Ютуб маем. Гатовым. Так, зараз пачакаем Твіча яшчэ. Дарэчы, выбачаюся, што крышачку тут затрымаўся. Не сутнасна, але ўсё ж такі. Вось гэта простое, што наладжваў нашыя макросы. Каб іх халеры. Так, усё. Трансляцыя ёсць, пайшла паўсюль. Мы гатовыя. Што нам прапануюць? Грайце ў Steam та атрымайце 7 дзён. Што? Так, прыцягнуць свой аккаунт Steam у асабістым кабінеце, атрымайце 3 дні, яшчэ 4 пасля першага ходу ў гульню праз Steam. Ніхуя сабе. Так, ну гэта мы зробім. Вядома, тыдзень прэм-аккаунту, гэта добра. Тут усё, давайте каперту адчынім, адкрыем, паглядзім, што тут у нас. Мы-то ўсе бонусы зграблі сабе. Но... О, яшчэ адзін дзень. Прыемненька. Так, добра. Яшчэ будзе 2 хіба што. А можа больш, хто яго ведае. Так, мы сёння працягваем. Будзем фарміць сабе досвед. 27 000 ёсць на Маусе. І колькі там на Леапардзе? 7500 усяго. Мы ж знялі. То бок не так уже багата, але тым менш. Ну, мы ў асноўным гулялі ўчора на Маусе, таму што ў мяне АБЗ-хі ёсць на ЦТ. З СТ даволі складана, бо там 3500 па ПТшках. Ой, спадзяюся, што гэта задача перапрацуюць, бо гэта цяжка. Гэта цалкам трэба знішчыць 2 ПТ. Десяткі, калі што. Ну, 9-кі да дакладна 2. Десяткі могуць быць 1,5. ПТшкі, так, выбачаюся, што глукану. Карацей. Пачынаем. Давайте спачнем з нашай звычайнай тэхнікі. Тут, бачыце, засталося у нас 2 ўзроўні. Што тут выбраць? На арце. Разведка. Выведка. Візантик, вітанашкі. Вітусы на мышы, што гэта за ролевыя гульні? Візантик, гэта ж выходзіць 2.0. Выходзіць 2.0, абнаўленне 3 верасня, хіба што яно з'явіцца. І там мне спадабаўся танк, які трапіў у трэйлер гэтага абнаўлення. Ён акурат такі з'яўляецца 11 узроўні пасля Маусу. Вось, таму я і на Маусе збіраю досвед. Плюс да таго ўсяго, што я ўжо сказаў, то мы збіраем досвед там. Шкада, што вытрачаецца срэбра, трэба будзе фарміць потым, адпаведна, увечары дзе-небудзь. Карацей, давайте іксы. Вось, і пойдзем далей. Слухайце, а з іншага боку, а чаму б нам усе X5 не зняць на Маусе? Я вось думаю так. Можа пакуль што пракачку спыніць? Мабыць, так і зробім. На сёння, прынамсі, так і зробім. Зараз проста згуляем бой. І потым сядзем на Мауса з Леапардам, будзем гуляцца. Як твоя справа, Візантик? Што ў цябе цікавага адбываецца ў жыцці? Учора заляцеў на стрым, прывітаўся і паляцеў далей. Мабыць, ты да Раліфа хадзі, правда? Так, а дзе нам варта пастаяць, бо я не ведаю тут артоўскіх гэтых пазіцыяў. Тут за хатаю. Бачу, што наша не надта лезуць, а не хачу, каб алтэнейкамі не засвяціла. Ну, паспрабуем тут пастаяць. Бум-бум. Так, о, УДЭС гэта добра, УДЭС правільна ездзіць. 3, 2, 1.
Ой, 2-7-2. Шкада, што нашага забілі. А дзе ты? Яму там прыляцела, і ў мяне заляцела. Цудоўна. Так. Гэта хто быў? Гэта быў не УДЭС, дарэчы, тут засвяціўся. Ну, хлопцы, святло подрубіце. Цёмна дыхаць. Ай-яй-яй-яй, схаваўся. Так, ну нашыя цэнтр аддаюць паціху. Адзінае, што, мабыць, яны сустрэнуць. Мне не падабаецца, што СТРВ стаіць вельмі блізка да лініі сутыкнення. Гэта кепска будзе. Мне не падабаецца, што 265 на версіі стаіць, а яго ніхто не контрыць з нашых. Ён вось тут павінен быць. Во, бачыце, дзе ён стаіць? Яго не контраць. Ні ФВшка, ніхто. Канвэй не дапамагае, не дабярэм. 50 б. Чифтейн паехаў униз. Ой, каб тебе ліха. Так, ты шарфутёр. Ідзеш сюды. Ну давай перавядзем свой зрок сюды. Так, ну што, улетку я ў цыву гуляю, а зараз зноў праца пачынаецца. 4 гадзіны перапынку, хрон знойдзеш для нармалёвай каткі. Ну так, за 4 гадзіны. Ой, не патраплю. Ну гэта выпадкова было. Шарфутёр у нас нейкі дзіўны хлопец. Ай, прыемненька табе на 263. Схаваецца. Так, ось як бачыце, СТРВ прайшло. Прапусціла, выбачаюся, прапусціла хлопца сюды. І гэта нядобра. На табе. А мне трэба цікаць. Хаця з іншага боку сэнсу няма цікаць. І ўсё. Мы зліліся, таму што ўсе пазіцыі аддалі 1.6 лік. Без сэнсоўна кудысьці ехаць. Дай халер па ім. Так, у танках па гадзіне можна сесіі падрубаць? Вядома. Ты просто... Так у сэнсе, у танках ты можаш адзін бой згуляць і ўсё на гэтым. Ну, то бок, 10 хвілін. Гэта ж ад цябе залежыць. А што тычыцца рэзерваў, ну, дык можна проста падрубіць іх, а яны колькі там, гадзіну. І калі ўжо цябе так скнарыць нармалёва, ты не хочаш губляць гэтыя рэзервы ў пустую, то, вядома, пагуляеш ужо гадзіну і ўсё на гэтым. Недзе тут яны павінна быць. Нашыя ўнізе, шкада. Ай-яй-яй-яй, ну ўсё, мне гамончык. Бау. Бум, грыль ніхуя не бачыць. Шкада, агляду яго няма. То і добра, то і добра. Так, давай. Мыша, гуляем. Будем иксы здымаць. На мышы. Учора напрыканцы так мяне, бляха, хлялі па твары з санамі анучамі, што просто, ой, агідна было. Але як ёсць. Так, што мы маем? У нас 2 маусы, у іх 1 маус. Ну, не скажу, што гэта вельмі балансавана, але ж лепш нічога. Учора было горш. Учора, памятаеце, быў бой. Я звярнуў нават увагу, што ў нас 3 маусы, а ў іх ніводнага. І ўсё. Яны развалілі нас, як дзяцей. То, дарэчы, я забыўся падказаць. Заўважыў учора, што не працавалі гэтыя магнатэрыі, гэтак далей. Пасля абнаўлення АБС-кі. Вось сёння раніцай разабраўся, у чым была праблема. Яна, паскуда, забыла токен твічоўскі, таму не працавалі гэта. Ўручную запускаліся макрасы, а
праз выкарыстанне балаў не. Таму гэта я направіў і ганаруся гэтым самым. Я малайчына. Вось добра так раніцу пачынаць штосьці карыснае зрабіў. Можаш быць сабою задаволены. Так, усё, прыехалі. Які хелп, блядь, я на яго не тыкаў. Гульня. Тытанавыя гусеницы колы. Зараз бы з маім набойчыкам яго засталося б 800. 400, выбачаюся, а не 800. Бо на меней як 400 мне б вылетела, правда? Колькі там альфа? 490. Было б прыемней. Так, там, дарэчы, іх ЛТ адбілі. О, цудоўна. Нашы дзве ЛТ яшчэ жывыя. Дарэчы, можа змяніць камуфляж? То нешта мяне здзівіла, учора аж 2 чалавекі скардзілася на гэты камуфляж, тыпу непрыемны, непрыгожы. Ну што, дзе ты, малы? Пакажыся. Так, я вось сюды, а не сюды, далей троху праехаць трэба. Угу, тут у нас 10,5 становится, добра. Я б так само стаў, але мне на борт напіхаюць. Як вы тут, хлопцы, шо да чаго? Ці як там Божик казаў, ну шо головы? Маусяціна. З вяртухі не працуе. Сука, ты паглядзі на яго, ну. А голам там не патрэбна. Ну, танкаваць ще? Колькі там 15 касікаў. Не толькі ж настраляць. Малайцы, мне падабаюцца такія ЦТ, якія буду стаяць. Ты што, охуеў ці што? Як яны гэта робяць? А куды ён трапіў? Дзірка ў корпусе, нішто сабе. Што, не чакаў? А я умею. 60 СТП ставіць на адстрэле, вы бачыце гэта? Ну, спадзяюся, заляцела. Не, не заляцела. 277 нейкі там занадта разумна, слухайце. Давай, бляха, маус. Круціха, круціся на месцы. Ай-яй-яй-яй, пашанцавала яму, просто што шот не стаў. Хутчэй за ўсё. Так, гриль. Не хочется атрымліваць ад грыля. Мне вось гэты пацушок падабаецца. Блять, ад 2 стрэлаў адляцеў, гэта як? Што там такое яго стрэліла? Канопенеры, а, ну так, там яшчэ у нас гриль ДБВ стаіць. Ну жа, дзяўчыны, як вас?
Давай, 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 давай. 5, 4, 3. Цікаво, я схилиться у мене чи ні? Ех, он ЛД потрапив. Ну я почекаю. Готово. Так, перший бой, перший ікс. О, Артемій, вітанечки тобі і доброї раніці, сапраўды. Усім іншим так само доброї раніці. Полетели далее. Так, куди тут податися? Куди податися, кому віддатися, а? До речі, зауважте, наколькі часто десятка трапляє тільки до десяток. Я ось за вчорашній день, я не пам'ятаю, як ми гуляли з дев'ятками, ті... Не, ну один раз було дев'ятки. А ось восьмерок не пам'ятаю огулом. Так, кепская у меня, слухайте, компания, ФВшка, по сутности все. Так, як мы тут бачим? Так, мы тут простреливаем. Мой борт не повинен простреливать. Ну и где вы все, а? Так, люди, там два объекта подъехали, ничто себе. Як вы тут? Бум-бум. Это что у их? Ну так, это у их узвод. Блять, паджерще. Я стою, зводжуся, і он, блядь, просто харкає у мой бок і все. Ну як это працює, ну? А ну на таран іди сюди. Вітаю, вожичок, вітаю, Янка. То що ви тут, а? Ой, руховик покривдився. Бум тобі. А ну спердаляй. Сука. Вчора те саме, до речі, було. То саме, ну просто не летіло, ніяк не хотіло. Заебись, что я вам скажу. Ты, блядь, сдекуйся, леопард, ну. Я вчора на леопарді, нагадаю,
Я спрабаваў мауса варожага пацэліць. Я ніводнага раза не прабіў яго. За 5 стрэлаў ці за 3. Гэты, блядь, шмаляе. На табе прабіццё. Готово. Так, ну шо, ХП погублялі. 2500 амаль што. Так, Макс, а калі я далучыўся да цябе пазней крыху пасля мету? А, это не вопрос, не пытанне. Згубіў 2 сяброў, а маглі бы быць шчаслівы будаваць хаткі ў Майнкрафт у сэнсе. Я вас думаю сабе Foundation набыць, каб вёсачкі будаваць там. О, усё, бля, вожак пастарэў. Вожак ужо ўсё да зямлі цягнецца. Ці зямля да яго цягнецца. Та зараз чакай. Хоп, не чакаў мяне. А я тут. Так, адзін цяжкі танк, ён там. І ўсё, патэ толькі адное. О, я пра гэта і кажу. Люблю зямлю, хлеб, волю, соль. Та ты просто пожрать любишь, не? Атрымліваецца. Так, стой на месте, не рухайся. Я еду по твою душу. На тебе у бока. Ага, иди. Ты ёб твою, блядь, понабудовали контейнеров тут, ну. Что за констракшн симулятор, там тебе лихо. Не, ну гэта калі прысуне, то прысуне так няблага. Ось так будзе з кожным. Так, а дзе, дарэчы, яшчэ адзін артавод? Шаг 476. Ну, могло б уже пророкнуць пробіццё, не? Е, 5. Гэта я таксама люблю. А хто гэтага не любіць? Смачна паесці. Вось я учора, дарэчы, бульбачку сабе рабіў фры. Ну, в сэнсе, не я, а жонка рабіла. Я маральна падтрымліваў і ўхваляў гэтыя дзеянні. А яшчэ яна зрабіла мяса пад сырам з гэтымі памідорамі. Гэта што такое? Дровы маеце? Якія дровы? Арма, што за медаль далі? Паскудчы. Таму што мы забілі 2 рты. Вось, сыр, памідоры, лук, і ўсё гэта запечанае. Прыемненька было. Ну что, поехали ХП менять свои. Так, а я рабіў заливайку учора. Заливайка гэта пабухаць?
Так, ФВшка. Штосьці залівайка, гэта страва? Я не ведаю такой стравы, што за яно? Гэта куды заліваюць? А на што заліваюць? У вас што? Блядь, там я трэці не хачу. Я яго не праб'ю. Яна нават у ведзьмары была? Не ведаю такого нічога. Не чуў, не ведаю. О, там хэвік ёсць, ты паглядзі на такая. Ну, гэта гульня, гэта не я, калі што. Всё. Каноперам тут не пры чым. Грудзінку смажаш, цыбулькай, грыбамі, так. У, 700 яму. Ты паглядзі на гэта, а? Знік? Што ж яны так стаяць? Удала. 165. Паскуднік гэткі, га? А дзе ён, дзе ён? Курыска на 600. Не, я да яго бортам не буду паварочвацца, бо ён не працягне зараз у поперак. Так, бульбу стаўчыў кашу. Так. Мае быць як... Ого, як крэм. Так, і гэта тут прыехаў. Вы бачылі гэта, як ва ўпор яно паляцела ўлева? У левы край проста прыцэлу. Бачылі гэта, бачылі? Паскудства нейкае. Ці можна так рабіць, а? Гульня. Ой, блядь, он сюда глядзіць на мяне. Ну вось хто табе гэты лючок запаяў-то ўрэшце, ну? Дзякуй Богу, ён танкаваць не ўмее. Так, тым часам. Бля, я не ведаю, як з Е3 гуляць. Мне трэба на яго сесці зараз, падаецца. Паспрабаваць нешта зрабіць, бо інакш я не разумею, чаму я яго прыбіць не магу. 527 альфа полетело. Компенсацию подвезли. Угу. Ось тебе компенсация подъехала. Пробитье от ФВшки. Ты же разумеешь, что я тебя забью зараз? Так, ну я повинен поспевать, что давать ему одну. Да. ФВшка, бляха, 183, а на 1163. ББшку протягнула. Паскуда. Так. На Будзьма.орг ёсць рэцэпт. Карацей, у маіх месцінах такое не гатавалі. Я голам, дарэчы, скажу, што всякая грудзінка, бачок у тым ліку,
ішло на засолку. «224» ва упоры. Ой, блядь, страшак. «224» ва упоры у рубку. Разумеете? А куди він зник? Куды гэты хлопец знік? Гэта першае. Па-другое, што тычна кашы, то кашу рабілі, вядома, з бульбы. Вось, але крэм ніколі. Каб яна была... Ну, бо гэта занадта цяжка рабіць, насамрэч. Вось калі ўжо блендер з'явіўся, вось блендерам тады да. Бамжур, што мы тудэй? Усё тое са... А, тыпа наконт, маць яго, сноўранеру, не, варва. Сноўранер на гэтым тыдні, на наступным тыдні, хутчэй за ўсё не. Вось, што яшчэ? Ой, ты глядзі, хто ў нас тут. Ну, можа, зараз будзе. Хто там жывы яшчэ? 430 бессэнсоўна на яго фугасы зараджаць. Дзе ён будзе? Гэта я лічу, што ён у куце. А, я б на месцы 430-го ў кут ніколі бы не ехаў. Вось там, у горадзе стаяць самае то. Бачыце? Нешта вы, хлопцы, памыліліся. О, ён ужо каля бачата нашага, каля арты. Ён там пісаў, што яму патрэбная дапамога. Вось, так што такія вось справы. А, не, чакай, я... Грузінку у нас яшчэ выкарыстоўвалі для мачанкі. Часам, не заўсёды, але час. Эх, зноў з першай ступень. Хай будзе першая ступень. Так, next тыдзень дакладна не. Ну вось, бачыш, у цябе таксама не атрымліваецца на наступным тыдні. Та нічога, як-небудзь. Непрыемнасць гэту мы перажывем. Я б хацеў направо ехаць, а мяне паставілі налево. Так, ебр ляціць, но мы не паспеем праехаць так, каб, бачыце. Но не паспяваем выставіцца ды жахнуць па гэтаму варожаму ебру. А ён там што, нашага заваліў? Сапраўды? Вось так усе набывае.
Так, вороги центр займаюць. Бум. Бум-бум-бум. Так, а 40.05 не забирай наш. 40.05 ворожий, так? Атрымліваецца, што так. Так, ну дзякуй Богу, хаця б... Ух ты, паглядзі, блядь, што робіць ебр. Нам трэба хуценька гэты фланг прапушваць, а інакш у нас праблемы. Так, 2-6-0. 2-6-0 будзе стаяць зараз ад галавы сваёй, не? Не. Трэба было у левы бок страляць. О, маус на мауса зараз будзем. 430-га трэба дабраць. З'ехав. Малайчына. 60 ТП увогуле вельмі добра адгульвае. Терен, два. Так, бачата пакінем ззаду. Усё, я бачу, што ворагі яны па цэнтру як былі, так і стаяць. Можа упасці на 2-6-0, але ж ён можа мяне перамагчы. Это не той танк, які лёгка забіваецца. Хлопчики! Блять. Ну як ти так? Ну ёб твою налево, ну. Там ззаду гриль з'явився. А леопард мог би... А, не мог. То есть цікавіць мяне наступнае. Наши тры вяртаюцца. Но яны грыля загрызуць. Там леопард засвяціўся, ўжо атрымлівае па галаве свой. Добра, мы затое ведаем, дзе ты. Аймбэк, малайчына. Усё, не пераключайся. Бля, і сёма, што ты робіш? І сёма паехаў, бляха, базу адно хлябала сваё заваёўваць. Так, а у нас праблема, таму што у нас два цяжыкі ўнізе, леопард унізе. 2-6-0. Кантралюе гэты низ. Ох, малайцы. Малайцы, ВЗХ. Нам трэба зараз неяк збіваць гэтую базу. Сяба ўжо аддае ХП сваё за гэтае. А мы паўзем. А мы яшчэ паўзем.
Што, блядь? Што гэта было зараз? 4-3. Вось цікава, куды яно паляцела. Вось гэта мяне больш за ўсё цікавіць. Чаму я не патрапіў сваім стрэлам у ФВшку? Ён мяне прыкрые. Ну то паглядзім, як у цябе гэта атрымаецца. Бо зараз мне будзе цяжка, калі зараз выйдзе адсюль Т-110Е5, то мне прыйдзецца падаць. А там Т-110Е3 яшчэ. Ага. Вось гэта нумар. У іх 3 вельмі моцных танка. Адзінае, што Т-110Е5, ён ці то шотны, ці то што? Паскудства. Выдатна. А што рабіць будзем з сцерваю? Па-добраму, ага, сцерва, мабыць, будзе ў цэнтры. Хутчэй за ўсё. Як тады зрабіць належным чынам? 6 хвілін ехаць на захоп. А ведаеш што? А ну-ка мы злезем, калі вось так вось яно адбылося. А вось і сцерва. Так, дзе ж ён? Ебать, які хитры. Ты заябаў, шчыра кажучы, ёбаны Е3. Ну не прабіваю я яму, блядь. Ну не прабівай, Маус, яму ў гэтую вежу. Ну як гэта працуе? Ідзі нахуй. Сука. Леопард, блядь, хуёва зрабіў, што на месцы стаяў. Яму трэба было мяняць пазіцыю сваю, калі ён засвяціўся ад СТРВ. Ён працягваў стаяць. Дурань, блядь. А маглі б пазмагацца. 500, блядь. Ну як цяжка супраць Е3 гуляць? Чаму не прабіваецца гэтая вежа ягоная? Што там з правіццём, блядь, галдою? 280. Ну, зразумела тады. Тады зразумела. Тады зразумела, чаму так. Я у вакацыях.
Мне нават вельмі прыемна. Ну то добре, калі так. Блін. Крыўдна за такі бой. Маглі б выцягнуць. Але ж Леапард вырашыў, што ён сам будзе бараніцца. Яму б, ведаеце, вось ён даў СТРВ, ён жа ж бачыў, куды ён паехаў. Выязджаеш з хмызоў, займаеш не ты, якія ў куце, а ты, якія бліжэй да вежы. І ўсё. І ў дзве гарматы проста. І як бы гэты цягнічок гэтаму Е3 робіш, пакуль ён не дабірае сваімі стрэламі, то яму проста напхаеш паўсюль. Дзе гусельку саб'еш, дзе што. Так. Ну а потым ужо я ў адзіноце, хутчэй за ўсё, так было супраць СТРВ. Так, Е100 по знешнему радиусу едзе. Нешта наше 60 ТП, там еще Панзеркопфваген 7. Цяжкавата. Так, Е100 поехал внутрь. А где гэта? Не. Там канопінер добра будзе стаять. На жаль. Выцельвай, не выцельвай, полететь куды захоча. Так. Подтискаться не варто, бо тут их шмат ворогов. От неудало ты поехал, хлопчук. Бля, я бы на твое место не ехал бы уперед. О, гляди, по знешнему, там повинная стехи его забивать. Канопінер засвяціўся, бо адступае. Добра, тое, што ён адступае, гэта добра. Значится, у нас тут есть некая перевага. Ну давай, ризикуй. Не хоче. Но мог бы и хотеть. Что тебе стоит на месте, ФВшка?
Мяне яшчэ хвалюе, што там робіцца злева ад мяне. Вось тут, бо ў нас толькі дзве арты на тым баку. І яны не сочаць за дарогаю. Бум. Да, у нашага 60 ТП ляціць як мае быць. No penetration. Так, 60 ТП подтиснуўся, то і мне варта пад'ехаць да іх. Стоишь? Ну то стой. Оу, без пашкоджання. Ну як так? Ну гэта ж няправільна. Мне падаецца 60 ТП там накидаў, мать моя жанчына. Зараз паглядзім. Бо яго залятала так добра. М, 4900. Я думаю, што будзе больш. Каля 6 хаця б. Ой, на правый фланг ехаць не хочацца. Не хочацца, бо адкрытая мапа, дзве арты. Задзел будь. Як там было ў рэкламе, памятаеце? Да, ну. Так і тут. Я будь. Поехали. Так, РХМ поехал у тых мызы по центру. Ці убачу. Так, а що ми тут? Давай проверим, як там наше ПТ. Так, бачу, один тяжкий танк у іх направо поехал, зразумела. Это что за позиции такие, хлопцы? А атаковать кто будет? Приехали, бляха. Так, 60 ТП у дефолте стоїть, правда? Так, я не вельмі разумею, дзе ён там. Ён па гэты бок
Скалаў ці па той бок. Выглядае, што па гэты. Ну, баджар. Я яшчэ не засвяціўся, і ўжо аглушэнне. Будуць дзе ўпсці. Гэта бачат. Трэці стрэліў свой. І сёмы, ну, неяк паспрабую, не ведаю, ну. З іншага боку крыху зайсці, бо, ну, блядь, я ж так не магу гуляць. Ты просто стаў, заняўшы ўсё месца. Баджар адсюль увогуле ніяк не выкурыцца. Праз пашкоджанне праязджаць трэба, не? Баджар, давай. Дзякуй. А можна не прабіваючы? Арта, працуй. Так, там ужо і фош. Да вы заебали. Крапныя вы пиздец нейкія. Не, я так не гуляю, мне так не падабаецца. Там баджар став, бля, 60 ТП ад галовы, яшчэ 705, а у іх ёсць, ну, просто пиздец. І я на маусе. А, хлопцы, глядзі, я вам хп привёз. Я так не гуляю. Во. Уже один поехал. Ой, блядь, ну это просто необшимно. Нуль натанкаванага пакуль што. Нуль. Маус, ты серьезно? Нуль натанкаванага. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-дум. Мне гэта вельмі спадабалася зараз. Першае прыбіццё за сёння. Ну, за гэты бой. 4-3. Выдатна. Супербой, лепшы. Я ж так нічога не адбіў ім, правда? Не танкануў. Я б тут перавагу аддаў бы гульні на маусе ўсё ж таки на гэтай мапе. А вось мінулую ўсё ж таки быў бы там лепшы леапард. Так, ебр. Ебр никуда не поехал. Это як?
От ты малайчина, сука. Підрила тупая. Да, блядь, и сёма, места тебе мало. Леопарда жало не опускается. Выдатный бой. Еще один добрый бой. Так, вибачайся, зараз я. Откажу по праці тут. Так, добре. Добре. Сподорожник. Давай в Discord прием. Я не памятаю, что за сподорожник. Чекай, а кто такой сподорожник? Боже, ё-моё. Так. Дай мне... Чакай, дзе тут гэты, бляха, Дискорд, каб яго трасца ўзяла. А ты што гэта сёння? А, ну сёння пятніца, ты можаш так. Тебе часам па пятніцах бывае. Так, запусціўся. Набираю тебе? Мяркую, что так. Тык-дон. Звонок пайшоў. Вітаю, вам кого? Нам тебе. Вам кого? Да, так. Я тутай. Ты готовы? Уже ўсё до бою? Давай. Чекай, як гэта узводзіцца як? Запрашай мяне. Ага, чекай, каб я... Ува ўзвод ці як там яно? Рефералка, каналы зв'язку, контакты, сподорожник. Досягнення трэба глядзець твае ці не?
О, Ну выдаліць што ты мяне сароміш? Ну, выдаліць нормально. сябровішча, бачу. Так, сфарміраваць звод. А ёсць мажлівасць зрабіць вожыка гучней, вядома, што ёсць. Чакай. Мне? Усё, ты Я могу гатовы. себе... Я могу то самое, себе по... Ну, как это? Повеличить гучность свою. Десяточки. Десятачкі? Десяточки. А давай вот так. Так, не гатовы. Ты на СТ? Бо я Так. ўсё роўна хацеў бы на Маусе працягваць. Давай. Калі На што будзем Маусе? гандляваць маім ХП. Давай, гуляем. Ой, бляха. Ой, что я роблю? Ты не гатовы Такое. яшчэ. Все. Все, гатовы. Давай. Я забыла. Як зараз, Ян? Ян, напиши, як там, чуваць вожыка, не чуваць. Я зараз сам себе послухаю. Не, ну быстро чутно. А што ў цябе сёння, не надта цяжкі дзень? Я сегодня дома застался. Ось. Та ты шо, у цябе ёсць такая магчымасць? Есть. Есть такая махчивость. Ой. И я таки по хутенькому разгроб. То, что можно было разгребсти. Угу. Думаю. Сегодня зарплату дали, можно отпочивать, короче. Да ты шо? Ну, 28. Гэта за Палу. жнівень ці за верасень? за версию. Цябе плоцяць як шлёндрам уперад? Конечно. Вядомо. То ты высокаякасная шлёндра? Я ж якая. Я такая ще пошукать треба. Я за гроші можу усё зробити. Не, я на ўсё не згодны. А чаму у вожыка А яшчэ ніхто не шчасце ў голасе? скардзіўся. Не, хаця з іншага боку ўсё залежыць ад колькасці гэтых грошай, правда? О май. Оу май. Оу ей. Так, а чаму ты паляцеў туды? Цябе ж заб'юць. Можа быць, зато гэта будзе эпічна. Гэта будзе гарантавана. Да? Ну бачыш, ужо 800 адляцела. А. 1600, 1900. Так! Я зноў Малайчына. першы! Насамрэч, я вельмі доўга не гуляў, я ўжо забыўся, што рабіць і як тут граюць. Я бачу. Я Паехаў звычайна у туды пазіцыю? ездзіў. На. І было ўсё добра. Ты Я не паехаў у ведаю, пазіцыю, якую нават цяжкія танкі не выжываюць. Альбо трэба праціскацца вось сюды, вось за гэты вось камень. Бачыш, куды я гляжу на стрыме? А, на стрыме ты не будзеш глядзець. Ну, карацей, Не, я бачу. вось сюды адразу. І тое гэта... Блядь, там баджер зноўку. Так, А ну, ладно. Буду за тобой сачыць. сачы. Та заебаў! Сачу. Не ты. Чаму 60 ТП такі трапны стаў? Я ж нядаўна на ім гуляў, зусім нядаўна, не было рэбалансу пасля гэтага. Як ён так трапляе зараз? У мінулым баі мяне проста... Яблі... І зараз. І вось гэта паскуда ты паглядзіна. Давай. Ну ёб твою мать, ну што, дзе тая справядлівасць? Ну не ў жыцці, не ў гульні. Блять, яго не забіць ніяк. Я не буду выходзіць. Можна я не буду? О, я поеду і сёмага пакрыўджу. А яны самі тут гуляюць. Ой, ну круціся. Так. А давай так, что ты зараз сольешься по худенькому, и И мы что? пойдем далее. Цудоўная ідэя. Цудоўная Sounds ідэя. good, doesn't work. Ладно, я покуль попрацую. Давай. Будем на сувязі, як кажуць. А яшчэ, слухай, яшчэ кажа, што танкі гэта гульні не для алкаголікаў. Тут он можна колькі чарак пропусціць, пакуль... Та лёгка, Гэта гэта ж ще просто не гулялі на... А калі арта? Ну, дык увогуле. Мінатавр, блядь, нейкі дурны. Як табе не сорамна, ты дзеда забіў? Я, Іса сёмага, брата. Ну, мінус дзед. Я, дарэчы, не так даўно
Блять, у нас глядзі, што робіцца на левым фланзе. Нічога. Так. Ну, гэта лайно. То, што зараз Ян адбываецца. піша, чаму я адчуваю такое шчасце ў голасе вожыка? Дык пятніца. І зарплата. Ну, Ну ўсё Адно- супала. одно совпадение, не думаю. Маус, цягніся хутчэй, давай, о, пераваліўся. Так, там грыль выйшаў. Ага, адзінае, што баджар. Баджар у правым баку, 1400 гэта 3 тыкі баджара і адна тыка грыля. 2 тыкі баджара, адна грыля. Каб яго арта шкодзіла. А можна дапамагчы, чуеш, ось ты. На кані. Дзякуй. Ужо лепш. Так, грыль хаваецца. Грыль хаваецца, добра. Тут галоўнае, каб мяне ніхто не бачыў. Што ты лічыш, што мы грыля... А, вось, чаму ты так робіш. Блять, арта просто заенчила. Ты погляди, она меня там целила, тут целить. Это что такое? Это як? Просто ты смачненький. На. Солоденький. Менавіта так. Стары- Солоденький такі. Старые или солоденький? Шугадедзі. Слухай, дзе знайсці шугадедзі? Я не ведаю. 467, га, блять. Что вы ведаете про арту и мауса? Нихуя вы не Арту не ведаете. понерфили, ну. 467, суки, просто, блять, ненавижу. Это болюче. Так, вось и погуляли. Артем, так и есть. Так, давай. Наступне, гэта будзе Леопард. Ты на чым? Ой, стежечка. Я что-нибудь себе выберу, у меня стежки есть. Я, може 121 возьму. Китайчика. Забоны купил, накопилось до холеры. Думал, куда их девать. Что себе? Боже, варта запытаць, дзе знайсці Sugar Grandpa, і тады дзед Максим падкажа. Sugar Grandpa, ой, то бок не гэта, это я зараз. О, ось гэта возьму. О, Паттон, зараз, слухай, кажа, што яго зараз апнуць. Треба будзе абавязкова пагуляць на ім. А вось, 3 верасня выпусцяць абнову, яму яшчэ паднесуць троху ТТХ. Ну... Я не ўпэўнены, ці гэта будзе тычыцца гэтага браніравання, але вось штосьці там дакладна зменяць, бо яго ж будзе 11 ўзровень пасля яго. А статыстыка яшчэ на ім даволі нізкая. Таму гульцы не вельмі добра яго рэалізуюць. Як я, то все праз мяне. Ты всю статыстыку псуеш. Я толькі гэтым займаюсь. Своих подпираю. Умею, короче. А дзе ты ўжо так робіш? Ці гэта так, з мінулага? Не будем про гэта. Не будзем пра гэта. Мне мой адвокат забараніў про гэта казаць. Ой, боже мой. Дарэчы, 77 трэба будзе сюды гэты паставіць. Ой, як яго называецца інструкцыя? Инструкция? Ага, на Леопарда. Як ён паспеў падохнуць? Я яшчэ не звёўся нават на яго. Penetrated. А табе абы попенетрировать. Ой, все, короче. Я калі нарадзіўся... Ты на Паттоне паехаў, што ты робіш? Сэнсе, я заўсёды сюды езжу. Ну, вось, не даехаў. Дык табе трэба тады абсталяванне адпаведнае ставіць. Нейкую турбіну ці штось такое. О, ну все, можаш дабіраць. Там табе засталося крыху.
Ну, полову хп просто потратил, покуль доехал. Ну, супер гульня. 900. Да. Обожать. Просто. Ура! Тычка поехала. Летела. Ха! Танканул 121Б. 121Б ось тут, коли что. Так, ну и где ты там? А і сьома хаваецца настолькі якасна, што ён яшчэ жыве. А ўжо ўсё. Жывы ты там? Покуль живы. Неблаго у вас атрымліваецца, як я пагляжу. На, ногу зламаў. За что? Ты паглядзі, як у нас на СТ атрымліваецца з табою, га? А где ты? А, тут. Гэта табе не вожыкаў з гаўна ляпіць. Так, ну тут леопард, но я уже не попрущу наперед. Я тут шотный амаль. Нормально. всё, ён зваліў, 121. Можно подтискать. 121 зараз. Покуль не бачу його раз. не копаю. А що ти такі хуткі? А хто Потому дозволив? что леопард. Леопард, гэта і кажется. Так. Ён хуткі. Гэта не гепард, вядома, але ну, вельмі блізка. Я учора дзесьці прачытаў, што... Гепарды, яны, як тебе сказаць, не атакуюць людзей. Вось у дзікай прыродзе яны не кідаюць. Атакуюць. Гепарды, не леопард, а гепард. Гепарды, так, у пустэлі. Усё правильно, атакуюць, нават на турыстаў кідаліся. Было такое. Значыць, мне зноў хлусяць у інтэрнэце. Ну, значыцца, ты чатам GPT карыстаешся. Стой, хто там падпірае? Не падпірай. Блять. Ха! Бой. Я говорю, стажкі, але 11.1 гэта прям мне нават крыўдна. Чакай, зараз будзе. Ля, як я яму на хаду, а? З нагі ў галаву. Ну. Не прабіў. На. Что ты робишь? Просто 15-1. Но мы задамінавалі з тобой тут просто. Ну гэта ўсё праз мяне, так. А кажуць, што трэба апаць. Не трэба апаць, я не... Напиши скаргу. Ну, Гэта цэнтр падтрымкі. Насамрэч я выбраў Паттона ў свой час, таму што яго самае высокае прабіццё было сярод СТ-шак на той час. У той час? Як зараз. О, не, зараз далёка не так. Хіба? Далёка не так. Ну вось так, вось зноў падманулі. Так, ты Чакай, на дзе Маусе? ён? Я на Маусе. Так, давай на Маусе. Чакай, дзе ён тут? А ён яшчэ ў баі, там яшчэ не здаліся нашы. Давай, далей леопард. Леопард. Так, зараз я што-небудзь выберу. Зараз. О! Так, гэта што такое? Ну, 430. радзянская бабаха такая. Та ну, не, ён зараз не вельмі добра гуляецца. Мне не спадабалася. Я ўжо давно на ім не катаўся, але калі я катаўся, то мне падабаўся. Так, на пачатку топавы быў. А потым, калі я там гуляў апошні раз на ім, 3 тыдні таму. Стрэм быў на Я СТ. можа гады 2 таму. Ну, полтора, напэўна, полтора гады. Так, ну мы направо ці куды мы? Куды мы направо ці не направо? Слухай, давай так. Давай у горы поедем. Налево нельга. Можна налево, чаму не? Табе не вельмі, а мне так. Поехали вось туды, вось высока. Ты ад головы там можаш. Глядзі, як я прыбраўся для цябе. Якія ружовенькі. А гэта ж нейкі японскі стыль, мне падаецца, так? Там тыпу сакура ці неяк так называецца. Естам з Японіі. Радзянская Японія. Ты лепшую сукенку апрануў. Но! Прыбраўся тут.
Намаляваўся, а яму хоць бы хны. Не глядзіць нават, ну. Жало сваё павярнуў, едзе ўперад. Так, бачыш, буду- дзе цесак там. І псіхуй. Тю. Лорд Так, ну. Волдеморт? Бля, Глядзі, где хто Гаррі у Поттер? нас тут. Паверні Ну. голову назад. Ах, курче. О, Ай-яй-яй. нормас ему прилетело, бачиш? Слухай, у меня был выбор куплять, короче, эту бабаху 183 мм забоны, або Ага. сярэдні танк. Я выберу сярэдні танк, бо я не люблю на ПТ гуляць. Бо ти любиш, коли складано. Вітаночки, Анюта, вітаночки. Я люблю, калі начиняють. О, глядzi, хто у нас тут. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, зараз могу. Зараз. Блін, і паттон падає. Паттон падає, зараза. Целість мене не пробив, лох. Лох. Все, я розродився. 4-3. Блін! Здається, нам буде бобо. Буде. Головне, тримайся, добери патона, коли ласка. Поді. Не добереш? А, все. Дякую. Мені начиняють. Ох, тут полетіло як повний. кепсько. Осторожно, там Мало нічого. ЦС-ка. Я бачу, ну. Зараз. Пау! Обидва Погуляли. скинулися. Нормас. Там 13-105, зараз йому видасть барабан. Мгм. Альбо А, не на видасть. мене, глядь. Разом. Скотина. Ну то все, погуляли. А сте пішли. Так, ну що, Забудь. вертаємося? Гэтага не було. Як Не там, було. Маус готова, можна Нас ісці. готово, погнали. Ти Я ж погляді, ось Маус, такої перемога. Перемога? Там перемога на Маусі була, ну. Ніщо собі. Там Мінотавра затягнув, 7700 накидав. А що за медаль він здобув? Воїн, калібр, паскудше. О, ось я гэты танк собі хочу так само, ФВ-215Б. Треба буде набити. Не ведаю. Ай, ну ёб твою налево, ну мапа там. Слухай, За куди тут що? їхати? Центр, Олександр, вітаночки. День добрий, бездельники. Знов не працюється? Так. Працуємо. Коли захочем. Розповсюджуємо білоруськість в інтернеті, у сенсі. Ти читаю працю. Амаль что. Ти не глядів інтерв'ю Вінсента на Белсаті вчора? Ні. Ну, погляди. Ну, його можна послухати, можна не глядеть, як подкастик. Ось. Ну. Да. А Вінсент Porsche така, Cayenne. гэта ж рэпер, так? Так. Угу. Ну, ён там, ведаеш гэтыя нашы беларускія пытанні. Куды мы едем? Центр. Можешь поехать налево, А, центр? потому что я центр, я и коли кину, то Ладно. только разы 2-3, а потом перееду сам налево. Угаварыў. Ось, Так. і там такі падымаліся спрадвечныя пытанні, хто мы беларусы, хто ў гэтым вінаваты, што з гэтым рабіць. І яшчэ пра Каржа. Ты ведаў, што Корж запісваўся дома, першыя свае песні пісаў дома ў Вінсента? У Так, Менску. ведаю. А я не ведаў, вось. Я такі, А, што? Калісьці Саша Іволін браў інтэрв'ю у Вінсента і іншых музыкаў, і там ён Ага. распавядаў пра гэта. Ох ты. Так, а чаму я тут зноў адна? Жыццё там што такое цяжкое. Ну зашибісь, і зараз арта будзе мяне шпілевіць. Не, арта будзе кідаць сюды ў цэнтры. Я амаль ніколі не кідаю улева. Оу, паехаў туды. Так, є соточка. А куди мені треба було? Я не ведаю. Ну, Я ж не так. дзе яга, є 100. Дзе яга? Ага. Ну просто звычайна там, дзе яга, вось адтуль злева накідваюць, дзе я. Я думаю пакантрыць іх. Але здаецца, што кантрыць будуць мяне. Так, там цяжкавата будзе гуляць табе. Кава там? Ну, Я не ведаю, я давно не гуляў. паспрабуй, там яміны ёсць і дамы. Вось каля дамоў сядзі, каб цябе не прастрэлілі. Я зараз Да. да іх і пад'еду і паспрабуем.
Я ўсё... Ось ёсць. Паехаў. Давай, Маус. Зараз. Все, прыехаў бясплатна. А мне тут сумна, я не ведаю, што рабіць. Еду, глядзім. Яго забралі. Зараз яны будуць ехаць, калі што. Ты ніжэй з'язджай. Ніжэй. У яміну. Еду ў яміну. Вось там сядзі пакуль што. Арта будзе закидываць, але будзе зрэдку закидываць, таму... Крыху цярпім. Галоўнае, каб есоты зараз до нас падціснуўся. Так, чакай, дзе гэта суперконь? Чаму яго не бачна? Страляе. О боже, ебр фугасамі суперконя колупае. Ой, осторожно. Я яго не пробіваю, яго борт башні нейкія. Так, паспрабуй да мяне пад'ехаць. Тут каля дамоў можна будзе схавацца ад яго. Меня целись, ну там, зараз будем. Не целись, еду. Засвяціўся. Так, а ў яго як альфа, блядь, колькі я танка 560, не. 390, здаецца, у яго, не? У коня так. Гэта я пра есотага, калі што зараз пытаўся, таму што... А ты яшчэ надоўгу. А давай яго, напэўна, танкануць, і мяне там выцеліце. Не, едзем на яго, наўпрост. Просто выціскаем, так. Хаваемся па-за хатамі гэтымі ўсімі і просто на яго ўвальваемся. Погнали. Зараз мне начыніць. Не, глядзі, Фош едзе зараз. Нармалёва там насуваем яму. Я толькі ад грыля схаваюся. Да, я нават не паспеў. Усё. Что такое? Что такое? Сюды едь, ось сюды я тыцнуў. Хто дазволіў? Еду. Зараз я поеду ўперад, будзеш грыля блайндзіць пакуль што, а ён па мне будзе адкідацца. Сука, пацэліў. Гора у нас взятая. У мяне ведаеш колькі урона? 200. 0. 0,200? І я ў засвеце. О, грыля засвеціў. Малайчына. На! О! То скардзіся, што табе мала. На! Всё. Так, Ну, хоть всё. 2 тычки дал. Фох. Што такое? Стреляють усі. Мені нічого не дають. Трапляюць яшчэ. Ну ўсё, тут, карацей, я нічога не зраблю, мабыць, ты нешта і паспееш з грыля зрабіць. Я пакуль поеду на баску. Я вон до Фоша еду. Ён не даедзе нікуды. Гэта Фош. По 41, ну так. Едзь на грыля адразу. Не, ну там 3 яго ўжо заціснулі. Там ужо ўсё без... Старога, давай! Старога, давай, за завод, давай, на. О, дарэчы, Александр тоже глядзеў Вінсента на Еўрараду з Лукашуком. А што танкі 2.0 хутка выйдуць? 3 верасня яны выходзяць. А што там новага плануецца? Во, Александр, там выйдзе 11 ўзроўня. 16 танкаў 11 ўзроўня выйдуць. Гэта галоўны апдейт. Апдейт мапаў будзе, рэбаланс будзе, тэхнікі дастаткова вялікія. Ой, глядзі, ты Леопард таксама перамога. Мы з табою задамінавалі там просто. Это ўсё праз нас, гэта ж відавочна. Відавочна, ну. Мы на сябе сцягнулі ўвагу і перамаглі. Так, давай. Абсолютно ніхто не... Так, Маус. Ляцім далей. Іксы ў мяне скончыліся. Маус. Ну, мы гэтым зараз, дарэчы, Александр, займаемся. То бок мы, збіраем досвед, каб до 11 ўзроўня, калі выйдзе абнова, было менш качацца.
Мапа такая, ну, не вельмі прыемная. Я направо, Ой, у тебе магчымасцяў больш. Я б на твоё месца, напрыклад, паехаў бы на замак. на замок налево, так? Налево, у край, у самы край. Лічы па Самы. чырвонай лініі. По чырвонай лінії. Угу. Хаця, насамрэч, і справа таксама там ёсць дзе пагуляць табе. Що, направо? Ну, хай ехали разом, напевно, не? Гэта толькі World of Tanks. Яны ж зараз па-рознаму абнаўляюцца. Мне падаецца, у лес ты 11 ўзровень ужо быў. Ты памятаеш, можа, нешта такое сне? Я не памятаю. Не было. Я, Мне- па-першае, я ж не сачыў гады 2 за гэтымі танкамі. Я хаза што. Во-во-во. Але я не чуў. Бачыш, гэта праз мяне ўсё гэтая наркота лезе. Фу. Ну, дылер, ёбаны. Фу, дайте две. Якое відоці, дайте две. Менавіта так, гэта я зараз узгадаў адразу гэты сезон палявання. Памятаеш гэты эпізод, дзе там алень такі? Так, першы. Ну там з медведзем був. Бух ці не, так я яго звалі. Я не памятаю, не. Може, таксама мимо мяне прыйшло, не? Там мульцяк. Мульцяк такі. Крацей гэты алень з адным рогам там вылез. Як яго звалі? Чакай. Ай, не памятаю. Вось, і ён у сметніку прачнуўся. Выходзіць, там такой кава ляжыць, кубак кавы выпітай. І ён такой, о, кава, типу, спрабую, якая брыдота. Такі сплёўвае потым такі, а потым далей п'е, фу! Крацей. Ну. О, я ў засвеце, там уже ПТ. Не, ўсё, трэба чакаць, не выходзь. Бо там, бачыш, 5 танкаў ўжо засвяцілася з іхнага боку. Ну так. Блин, лепей бы налево поехал. Ну і са сёмага так, падразабраў бы. Але мне ў гэтым танчику падабаецца, што яго хуткастрэльнасць такая добрая. ДПМ у яго вельмі высокі. Дык абарты ж танкуюць ще. Ці ўжо не танкуюць? Не ведаю. А дзе ўсе? Што такое? Што адбываецца? А яны так думаешь, таксама дуракі такі? Не, мы поедем, пачакаем, пакуль гэты поедуць. Не, дык у іх пазіцыі бліжэй нашых. Ну яны сталі ўніз, ну, з горку, напэўна ж, каб ПТшкі крылі іх лепей, не? Вось, кранваген Кранвагон. стаіць. Кранваген унізе. Хлопцы, што вы там? 268 пад'язджае, Маус пад'язджае. О, глядзі ты, які цудоўны Маус. Так, тут баджа. Нахера я гэта зрабіў? Трымаў по пысе. Ну, сам у яе. Так, добра, я разрадзіў яго, можаш пад'язджаць. Кранвагер на КД. Дякуй. А мне куды? Правей, да, падціскацца? У цябе тут варыянтаў больш, насамрэч. Ты можаш і праз скалы пад'ехаць да іх, а можаш... Галоўнае падціснуцца бліжэй, крацей. І, блядь, яны не могуць мяне прабіць. Я не могу. Я ўсю увагу на сябе збіраю пакуль што. Кранвагеры на КД можаш забіраць баджера. Акуратна толькі. Не закрывай яго. Блядь, мяне ў дах пракідваюць, ты паглядзі. Так, малайчына. Пытанняў няма. Что такое, что адбываецца? Во, еча. 3, 2, 1. Альфа, ну. Да ёб твою мать, як ты гэта робіш? Ты паглядзі, блядь, на гэтае. Ну пиздец, ну. Ты бачыў, як яны пракідвалі? У меня пиксель трчыць толькі над гэтай, блядь, буртам. Суки. Ненавіджу. А калі дадуць разбуральнасць аб'ектаў на мапе, дык яна ж ёсць, улёў. Ян. Яна ж ёсць, але частковая, там не ўсё разбуральнае. Ці ты хочаш, каб усё было, як у гэтым, чакай. У Battlefield ці дзе там зрабілі гэтае. Так,
Ляпёрт. Давай тады ведаеш, што мне тут яшчэ ёсць. Каб 40 стрэлаў і гаранім. Вось яно што. Каб гору можна было раскідаць. «121. Як табе 121? То ж самае прыблізна, што гэта як яго. Ну то, што вот з 430. Ну только што кажу, што ў 430 там як бы броня ёсць, але я і не асабліва-то яе заўважаю. Все цудоўна прабіваюць, таму пляваць. Ну так, яна рандомная. Звычайная стэжка, но ён вельмі такі рэзвы. Прытны такі, тоньш. Зараз побачым. Александр, карацей, Янка хоча, каб каменьчыкі разбіралі. Налево. Мы ж жанатыя, якое лева? Што ты гаворыш? Мы на мапе, мы не па жыцці. Ну ладно, тады пагналі. Каменьчыкі, каб разбіраліся. Ну, скалы, каменьчыкі, не, мне гэта ідэя не вельмі падабаецца, таму што інакш... Што ты робіш? Ты казаў, ты спрытны, а ты што? Бадзяйся недзе там, валандайся, як валацуга ззаду. Я перабольшыў. Ты ў баню, калі ходзіш, таксама перабольшваеш. Я не хожу, я саромлюся. Давайся. Я не мыюся. Так. Ой, куды я паехаў? Ой-ой-ой, што я раблю? А што ты робіш? А што рабіць? Ну як, што? Вось на гэтай пазіцыі... А, ты праехаў. Ну, карацей, займаю пазіцыю адну з 3 тут і закідвай. Па Паттону, напрыклад, у цыцку ягоную. Цыця? Ага, яна самая. Так я не магу пакуль нічога выцэліць. Так, все, адзін здаўся. Трэба паціскацца да ДЗТ бліжэй. Кантралю, калі ласка, Паттона. Ага. Бо я зараз буду выходзіць на іншага Паттона. Ой! Ох, блядь, хто там справа такі? Бачат. Ага, добра, даў тычку. 542, ах ты козлина. Контролишь зверху? Я вылажу. Так, на. Добро. Отъехал. Блядь. Ладно, я подтискаюсь. Да, правее возьмись, правее. На стандарта просто едь вперед. Паскуда. Фу, у землю. Не. Да кто меня там пробивает? Анимашников. 6. Да 340, кто? Откуль? 340. Да ну нафиг. 432. Ты занадто далеко поехал. У сэнсе там не было нікога. Што яны, блин, сядзяць у гэтых кустах? Сэнс, яны ж нікога не могуць адтуль выцэліць, пакуль я да іх не даехаў. Бачыш, да іх хожаш. Так. Яны сидзелі, яны не маглі ні ў кога стрэліць. СТшки, блин. Тым, хто не заўважае броню 430, трэба пагуляць на леапардзе. Ну так. Так, о, маус вольны. Давай. А, все, да. Я не гадую. I am very angry. Я так разумею, ты сёння на десятках, так? Ну, я ж кажу, так, мы ж досвід сабе Добре. копім на тое, каб 11-ку выкачаць. Я нічога сабе не каплю. Чаму? Табе не цікава? Ой, Не ну. ведаю. Не ведаю. Я неяк звыкся нічога не хацець. У ця КВН якія? Добрыя ці не? Добре. То направо едь. Я ў горад поеду. А
что такое КВН? Куты вертикальные. Вертикально Я на жартую. лодке. Я зрозумів. Так. Хронік АА. Максимыч. Яшчэ адзін. Фасорнікі. О-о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 . Паспеў схавацца. Собака. А наша ЛТ загінула. Глядзі, 3, 2, 1. І патануў. Мінус ЛТ наша. Да, позор вагон, так, ён самы. Што, ўжо атрымаў? Ужо не Так. стрымаўся, ўжо падлез. Не. А, ну все, ясно. До відзення, короче. Ясно. І погуляв я. Де мой 6 уровень? Да ну нахер. Ай, бедацтво. Ясно, я от ще тут постою, дякую. Мае паўнамоцтва ўсё. Не, манав. Манав я гэта все. Ну, Меня як уже ты не нема паляцел, палова. а? Та я бачу по мапе, так, што ў цябе паловы нема. Ты кажаш, куты вертыкальныя. Я нават гэта даехаць не паспеў, каб стаць. А О, мне дарэчы, у зараз нас маус. Тут маус. Та добре, добре. І я Ты його не йому- пробіл. Ты яму піхай нармалёва так за каўнер. О. Так, добре, патона добралі. Горад займаем. Я б на твоем месцы, супраць вас колькі, 3 танкі стаіць, так? Я б ад'ехаў до базы ажно, бо там СТРВ гриль А я уже прыкрыюць. все, я уже нічого не могу зробити. Ты не ад'едзеш? Нет, конечно, что. Все, я уже не могу, меня затиснули, меня Бадгер тут тисни. Все, он меня пробивает просто у кут. Я не ведаю, куди він. Я вже шорт, мене нема. Я його голдой навіть не можу пробити. А, це, до речі, і він шотний. Блять. Я ще промахнувся. Цудовно. Не варіант. Все, я не прорвалися. Нас кинули. Нас кинули, нас кинули. Нас кинули. Так, бачат. Когось ти закриш ці ні? Боже, що ти робиш? Так, ТВП ще живі. А як там 60 ТП? У нас там гамон на базі робиться. Треба неяк 60 ТП добить гэта. Так. 3. На захопі, але хутчэй за ўсё яны паедуць, правда ж? Так, яны ўсе паехалі. Ну што, вязем ХП на гандаль. Так, такая альфа могла і не вылетець, это разумею. 4-3.
Ну что, затискаемся? Не. Так. Ах, паскуда, ты гляди на его. Шотная. Я праз гэтую арту, бляха. Дякуй. Позор вагон, дякуй. Но мы тут накидали ще перед смертю своєю. Ну, хто накидав, а хто не накидав. Наступним разом не їдь туди направо. Я не. Я не. Так, секундочку, дай-ка мне. Так, все, полетели. Так. 3900. Подпрацовываешь. Что-что? Крышечку подпрацовывал просто параллельно еще. Угу. Так, Маусятинка. А вось гэта вось. На хэвіку? О. А вось Ну я на гэта разумна. гэтак жа дрэнна гуляю, як і на ўсіх На астатніх. Ай, мапа такая сабе. Вось тут на версии. Вось тут на версии заезжаешь, становишься и да, именно так. Заезжаешь, калі барабан перанабіты, выходишь, отдаешь, потым хаваешься. Там просто каля будынка можна схавацца. Я зразумеў, майстер. Слухайте, ёсць пытанне, а падкажыце, калі ласка, які-небудзь файны фільм паглядзець. Толькі не серыял, толькі фільм. Ведаеш, што апошнім часам мы з жонкой глядзім старыя фільмы толькі. Просто на Netflix загружаем, там пішам, типу, гады 2000-е ці 90-е. Вось, і глядзім. Так што нам зараз добра. Так як мы глядзім добрае кіно. А з апошняга я ХВ. The Game 97-го году. А нагадай, пра што гульня? The Game 97-го? Нешта знаёмае, але ні халеры не памятаю. Я вось, напрыклад, з гэтай падборкі, ведаеш, чаму якому фільму быў здзіўлены? Сума ўсіх страхаў. Вось так называўся кіно, шпіёнскае. Глядзеў, можа быць? Памятаеш, не памятаеш? Першы раз. Вось і я не памятаю, каб я глядзеў, а фільм там 99-го ці ніяк такого году. І там даволі такі зорны. Ты не туды паехаў, ты ўнізе стаіш, табе ўверсе трэба было. Вверх трэба? Так, але ўжо не есть, бо тут Ганкевіча і ўсе астатнія. Вось дзе Ганкевіча заязджае, бачыш? Вось сюды табе трэба было. Так, я гэту мапу абсалютна не ведаю. Я, вядома, крыварукі, але я не ведаю гэтую мапу. Яна з'явілася, калі я не гуляў. О! Так. А можна з вами тусіць, пацаны? О, Давай. не! Штраляють. Штраляють тут. Усё, займай пазіцыю, тут я паехаў уніз. Таму што зараз Ганкевіча і сёмыя на падстаўляцца будуць, і ты ім паміж булак. Ось так будеш пам-пам-пам. Так, контендер. Контендер ужо адгуляўся. Ёсць адчуванне такое. Ё-моё, што ён робіць? Да ён увогуле нармальны. Контендер, ты як? Трымаешся? О! Ой-ой-ой, меня начиняют сзаду. Хлопцы! Меня сзаду начиняют. А можно по чарзе, мужики? Я все одразу. Фу, проберите это. Не тыкайте у меня своими этими самыми. Блять.
Блядь. А кто там тебе скинул? Кто там приехал? Гэта 50Б, по-моему, быў. Як пачаў мне дзяўбаць у сраку, я такі, о! ФВшка, допомагай, давай. Ой. Як яно гэта сама. Дарэчы, ты ведаеш, што па-беларуску правільна казаць у гэтым сэнсе вугал наклону, а не кут наклону. Вугал. Вугал, бо кут Наклону. гэта тое, што унутры, а вугал тое, што звонку. Прыкінь. Так. Ну, типу, кут... Як, кут- блядь, ты пачвара ебаная, ты мяне дал. Ладно. Як ён перапушвае на сваім гэтым суперкані, а? Пабачце, а што такое контейнер з дзвюма стволамі? Гэта што Та такое? вось увялі такую пачвару. Я Конь мяне просто- Мауса перапхаў, ты можаш гэта ўявіць сабе? Конь Мауса перапхаў. Як? Дзіўна. Можа, яго там нейкія стаяць. Лухтані кут, вот от піша, лухтанейка, кут ёсць кут. Ну, не да мяне пытанне, я гэта не прыдумаў. Я паўтараю тое, што чуў ад мовазнаўцаў. Але я згодны, што лухта. Вугал. Чакай, а Вугал як кут? палякі кажуць? Нагадай. Конт, по-моему, Конт. ці не. Адкут, Ну, так, там конт. там кут. Малыя, Сумачка. калі са школы нешта неслі, яны казалі конт, так. Вось. То бы геаметрычна гэта ўсё ж такі кут. Угу. Просто беларускую мову прыдумаў Ленін. Усе пытанні да яго. Што ён, блін, сядзеў там у сябе, не мог. Трэба будзе Пытанні экспедыцыю гэта- арганізаваць у Крэмль, каб падняць яго. І будзем Ну што, пытацца. я люблю вось сюды, ў цэнтр, вось сюды, вось. Вось сюды, вось. То пагнали. Так, падымацца? Давай. Падымацца і злівацца. Давай, да, мне падабаецца. А я там скачуся ці не? Чакай. Блін, а я ж не сюды паехаў. Все Ну ладно, давай нормально. паспрабуем. Сюды. Не, ну ладно, добра. Давай так. Ось, бачиш, я амаль такі ж хуткі, як ти. Тирин-ти-тин-ти-тин-ти-тин. Направо. Так, зараз. Аби нам тільки не надавали. Не надавали. Таму ты стрэліў, так, каб не надавалі. Не-не-не, Как это так, запужать. знаешь. Да. Ой, блин. Куды? Куди ты тут? Куди ви? Стой, гриль, право. Право. Давай. Справа гриль. Фугасы яму. Блядь. Ой. Што ты казаў? Ой. Ой. Про подпиранне. ой. Да что я такі косы-то, ну? 6, Всё, я- 3, 2. Все, иди сюда. Ты поехал, ты аккуратнее, ну. Блять, рта выцелила. Малайчина я. Так, я могу, я умею, практикую. Рикошет? Рикошет? Рог звонку, рог даму, так, повороту і гэтак далей. Кут Рог гэта это нешта правда? унутры вугла, вугал геаметрычная фігура. Можа быць так, можа быць. Так, Так, усё. Хевик, давай. План гаўно. Больш так не роблю. Робим. Хачо. Гэта маё. А колькі ты накідаў у мінулым баі? Памятаеш? На Т-57. Один барабан я разрадзіць паспеў. Угу. Усё патрапіў, дарэчы? 4. Здаецца, што так. Так. Угу. Так, не, налево поехали. Налево. А, ну так. А направо увогуле хто-небудзь у гэту кішку ездзіць? Доволі часто, постоянно лише.
Адзінае, што я і калі б я гуляў, напрыклад, на Т-110Е3 ці Е4, толькі ў гэтым выпадку паехаў бы направа, так? На Маусе там няма што рабіць, праз тое, што нашыя павінны тады цэнтр заняць, а інакш галову раскалупаюць ворагі. Ой, як страшно жыць. Давай, праезжай. Мужчына, не штурхайся. Аккуратней, пожалуйста. А наверх заезжаем? Табе можна, так, у цябе хуткасць ёсць, ты можаш і праз верх паехаць, я-то нізам паеду. А вось, Александр, падкажы, калі мы, дарэчы, да практычнага боку гэтага тэрміну, вугал, кут і рог, калі мы кажам пра танк, у яго што? Я бы сказал углы. Так, Ян полез па энцыклапедыях, я бачу. Вацлаў Ластовскі, Кляўдыя Ждуш-Душэўскі спрабавалі увесці гэтае адрозненне ў геаметрыю, каб кут быў толькі ўнутраны, вугал. У іх вугол вонкавы, а рог аб'ёмны. А кут не аб'ёмны? Чакай, дык у народнай гаворцы ж кажуць, у куце ляжыць. Ну, калі штосьці ляжыць і стаіць, правда ж? У куце. Ну, все правильно, у куце хаты. Ну, за рагом хаты, калі ты звонку на яго глядзіш на гэты кут, а вугла ўвогуле не існуе, атрымліваецца. Ну, правда ці не? Вугол. Вугол придумав Ленін, ну все, ми доказали. Молодці. Мне... Ой, слухай, як тут зараз спяк. О, хлопцы. Ох, едуть тут, ну. А давай-ка мы их объедем, бля. Не, там канопі не рахопить. Може, тобі і так, але канопі би хотіла. Я поеду, напевно. Давай. Потому что я там нават протиснуться не могу. Там 4 танки, куды мне подпирать их не хочется. Плюс ты яшчэ. Ты ж сказал, что ты професійний подпиральщик. Я под настрой. Так, 60 ты вызначься уже. А, вот чему. Потому что тут центр наши не заняли. И наших откидывают. Ох ты, 50 бэек. А, аккуратней там, калі ласочка. Бо мы тут ще нічого не зробили доброго. Ой, мяне 50 Б едзе херачить. Ага. Хлопцы, зараз будзе пенетрейшн. Глядите, хлопцы, мужики. Блять, калі б не арта. Блять. Можно не подпирать. Не ведаю, яга. Так. Псяба. Ты живы там, що я бачу? Головне поспеть. 12 секунд у меня перезарядка. Альфа не пошла. Не пошла альфа? Да, 10 хп не добрал. 5. Блять, он на меня едет. Миновито. Блин! Миллисекунды не хапило, козел. Ну ось бачиш, як я гульня подгулює ворогом зараз. Милиписьки. Просто. Та, ну, Ну что мы там письки. слили? Ну, шкода. Ладно. Ай. Не пробил. Ай, арта. Ти серйозно? Блин, 50 Блять, б. сяба, ну. Ну ладно. Ах. Сука. Просто сюка. Ну як йому пошанцевало? 10 хп не добрал, тебе миллисекунды и все. И фланг просто перекулили. Ну.
Так, на Бо ён СТшках аддаў перамога. 2 барабаны. Александр піша, ну напэўна, калі ты ўнутры таксама сядзіш, то бачыш куты, звонку рагі, а праектуеш вуглы. Не, мне тлумачылі, што рог гэта толькі вуліца, там дзе скрыжаванне вуліцы ідзе, там на рагу вуліц. Вось толькі такое. Чакай, вас што ў варшы не казалі за рагом дому? Ну, как просто вось уяві сабе сялянскае жыццё, так, там, я не ведаю, нейкі воз стаіць, і ён там тыпу за рагом хлява. Ніякага скрыжавання, як ты разумееш, з хлявом ніхто не будуе. Так, давай, погнали. Пагналі. А праектуеш вуглы. Ведаеш, адкуль гэта, Александр, можа ісці проста праз тое, што інжынерыя... Давай так, вось. Дарэчы, гэта топ, хто не глядзеў, абавязкова глядзіце, таму што акурат такі пра гэтага казалі, пра нашага інжынера выбітнага. Так, дык вось, уся тэрміналогія, якая я была, я не ведаю, там бы ён на лаціне пісаў. Але потым быў заняпад, так, потым расійская акупацыя, потым усё астатняе, і па сутнасці аднаўленне інжынеры ў нас было пад уздзеяннем Расіі. Так атрымліваецца? Таму і вугал праектуеш. Вось так атрымліваецца. А можна пайсці іншым шляхом, як калісьці ў свой час пайшлі палякі. Давайте прыдумаем свой займеннік. Для чаго? Для вугла. Для. Калі ты праектуеш і малюеш. Вось я б казаў кут, таму я кажу КВН. Кут вертыкальны. Толькі не наводкі, напэўна, а мне наводка ўсё ж такі. Навесціся. Так, навадзіцца. Ось, штосьці я не туды паехаў, каб я бы навпад, а не я б сюды паехаў. А куды мне ехаць, дядя? Та за мною есть, божых, ну. Калі паміраць, то разам, яно ж весялее. Калі ты паедзеш так па маім шляху, то не заб'юсь, бо тут сейвы ёсць. Окей, understandable. Батон едзе. Хоп. А я магу яго зараз падціснуць злева? Не, справа, толькі справа. Блядь. Поздно, подтискаю слева. Выживу. Ці не? Не знаю. Я промахнулся! І ганаруся гэтым, так? 804, хобля! Ось так ось яно працуе. До побачення. Едь, курва. Все, я уже не хочу, меня дезмораль. Дезмораль, справа трэба выходзіць. Я промахнуўся зноў, бач? Все, я зноў промахнуўся. Бо злева і гриль, і леопард, бачыш? Ну я ведаю, я не ведаю гэтых мап, ведаеш? Я такі, напэўна, пракаціць у сэнсе, атрымаецца, выйдзе там нешта. Не, халера, не выйшла. Во, дарэчы, Александр, слоўнік дае прыклады рог стола, рог хусткі, сапраўды так казалі, так. Казалі. Я не чуў. Ну, добра. Будем уживать маусятина. Ну, давай. Так, Янка, але ў жывой мове ўсе тры слова патрэбны. Рог, хусткі, ражок, насоўкі, рог лесу, рог вуліцы. Чакай, а калі падумаць так ось як гэта трошки пабрыдоціць, то выбачаюся, малы прыйшоў. Так. Цяпер я тут галоўны на стрыме. А куды тут ехаць? Гэта ж Энскі, яго яго перарабілі. Я цяпер не ведаю, як тут гуляць. Боже мой, што гэта за пятністае такое злева, справа? Так, усё на месцы. Што я там казаў? Рагачоў перамінаваць, тады Кутачоў.
Вуглачоў. Вуглачоў. А куды ехаць? А як ехаць? А ты правильно едзеш. Ты правильно едзеш, калі А мяне там насуюць? Вядома. Блин! Я ж не ведаю! Я ж только что запытался. А куда ты поехал? Далеко, занадто далеко ты поехал. Я ж не ведаю. Всё, погуляў. Ай, бля, боже. Ну ты ж бачыш сярэдзіна мапы, дзе, ну. У сэнсе, ну, раней было інакш. Я ведаю, што можна было паціснуцца, праехаць і паціснуцца туды пад гэтыя дамы. А зараз тут іх рассунулі, ведаеш? І я не паспеў. Ведаю. А сюды я на гэтай мапе яшчэ не ездзіў ні разу. І, дарэчы, у нас тут, ну, ўсё кепска пакуль што, таму што у нас 3 танкі толькі. Ой, ладно, пойду попрацую пакуль. Давай паспрабуй. Ой. Кино и немцы, кино и немцы. Та що ви такі злі, а? Ты поглядзі, яны прабіваюць і зноўку не атрымліваецца танкаваць. На Маусі. Блядь, ну гэты яшчэ на 1000. Оу! Так, ладно, я не поспел. Не паспеў ты ні халеры зрабіць, а нашы... О, тут уся каманда іхная, паглядзі на мінімапу. Уся каманда на гэтым фланзе, а нас толькі 3 танкі было. Вот, без шансаў. Погнали. Яшчэ ФВшка, бля, на 1100 прабіла, паскуда. Ну, дот увогуле не танкавалася зараз. Просто нічога. Давай, Леопард. Мне падаецца, тут у мяне гэты адсотак перамог на Леопардзе толькі падае. Дзе? Это все праз мяне. Не, гэта вось зараз уже 2 стрэлы запар. Ну, 46 і 15 на ім. Дядька, а ты доглядзеў Йеллоустон 5-й сезон? 5-й? Не, я не глядзеў. Апошні, а я вось глядзеў палову, так. Я чмурэў. Я глядзеў на Нетфліксе, як законапаслухмяны грамадзянін. Угу. Там на Нетфліксе няма 5-го сезона. Таму я не глядзеў, так. Я такі полез на ўсім вядомыя рэсурсы. Але я яшчэ англійскую, я ў арыгінале з субтытрамі. Малойца. Так, поедем налево, ці поедем направо? Давай, обирай. Направо, поехали. Направо. Налево не поедем. Ой. А я вот думаю, заказывать сегодня суши, не? Я винный... Ну, гляди, я винный за жонцы суши. Но... Яна ўсё дзеліцца, не можа ніяк выбраць час і, ведаеш, трэба, каб супала жаданне, ось, з магчымасцямі. Ну і нагоды, так. Вось, яна ўсё ніяк не спадала. Ну, я вось не ведаю, я чакаю, ці захоча яна, бо пакуль яна хоча, але да к вечару, напэўна, яна ўжо можа і расхацець. Дык, мне падаецца, калі ты сам зробіш, а не будзеш замаўляць, то будзе лепш, не? Не, калі я сам зраблю, гэта будзе рысавая каша з рыбай. Я не умею сушить, ні разу не рабіў. З смажанай рыбай. Ну, а вось стыльскі робіць, напрыклад, стыльскі рэгулярна. Слухай, у мяне брат робіць Філадельфію даволі нармальную, а я не умею. Ну, па праўдзе кажучы, я не хацеў вучыцца, бо яны ў Менску былі даволі даступныя. А вось у Польшчы яны зусім недаступныя. Ну што, мы падаем? Так, паляцелі сюды. Як думаеш, каго першаму пануць? Мяне. Нават з каточкам мяне. Осторожно. Ты ж бачыш, выходзяць. Та заябалі. Леопард. А ён дзесьці. Кантралюю яго. Я не... Ага. 380 на 444, як табе? Хавайся.
А, все, ладно, все, погнали тогда, погнали, подтискаем. Та ні, тут уже все гамон, я шотний. А вон, Ну. блять. Поеду до его, не знаю. А, все, не поеду. Не-не-не. до его. А можно а можно не без катка? А что за Не-не-не. стингер? А что за стингер? Барабан такий на 5 набоїв, ці на 4. По 450 хольки, там Стінгер? 406. Стінгер, так. Гэта не про песняра, гэта про танк. Стингер? Дот кажа, што ў мяне адзнака не падае, адмоўна расце. Ну, А что за стингер? Это якая ветка? галіна якая? Не, гэта прэміумная. Премиумный? 8, я сподіваюся, ці яны уже 10 придумали. 9. 9 премиумный? Но, дуже доўна, А ты где его што? купить? Я не Я ведал. не ведаю, ён не прадаваўся, ён быў за нейкой там... За штосьці ён даваўся у скрынях, мне падаецца. У мяне написано, что я могу купить некий кушч. Объект кушч. ПТСАУ снайперская. А, ПТСАУ, ясно. Так, выбачаюся, зараз по працы мне написали. Пробитё 500... Ой, урон 550. Ну, зашибись. Это что такое, увогуле? Это мусить быть заборонено. Боже, ну, блядь, заебали. Што робіцца ў гэтай працы? Не ведаю. Вакханалия. Отбывается вакханалия. Сегодня буду огучивать скетчик для патронов. Про тое, што было б, калі б мужчыны казалі толькі праўду. Вельмі смешна. Шаленство натуральное. Што, табе можа ісці трэба? Не, тут... Зараз паспрабую неякусь распавесці, глядзі. Ну, ты ж ведаеш, што такое прысэл працэс, правда? Які пресейл? Прысэл, ну. Ну, збольшага ведаю, я ў іх не удзельнічаю, Так, але я... крацей, перад продаж. Вось як аутсорсная арганізацыя перад продаж. Ты робіш ацэнку патрабаванню, якія табе дасылае там патэнцыйны пакупнік ці карыстальнік з тваіх паслугаў. Вось. І у нас менеджмент, ён, мяне троху дзівуе часам, таму што яны скарачалі гэты час, які патрэбны на ацэнку. І пры гэтым, вядома, яны патрабуюць, каб якасць заставалася і трапнасць. Ну, амаль што як на фікс прайс. Разумееш, што ты сказаў, вось гэтая ацэнка, гэты праект будзе столькі каштаваць. І вось у гэтыя вось, як гэта, божахна, брамы, які ты сабе ўсталяваў, так, межы, то ты іх і па іх і ідзеш потым, калі ўжо рэалізуеш праект. Але ж сёння яны, блядь, скарацілі гэты тэрмін на пресейл, аб гэтым мне зараз напісалі, до 5 дзён. Якасць змяняць не можаш. Якасць змяняць не можаш. Пры гэтым чалавек, які будзе адпавядаць за ацэнку сваёй часткі, бо там зараз будзе удзельнічаць 6 чалавек. Вось адзін з іх, ён з'явіцца толькі ў панядзелак. То бок мы губляем, блядь, 2 дні проста на роўным месцы. Я такі зараз адказаў, тыпу, ну як вось адкуль гэтыя патрабаванні яны вось не з'яўляюцца? Мне толькі адказалі, ну мы праінфармавалі, а далей уже пойдзе. Ну, нормально. Куда ехать? Знову все поменяли, я не умею. Так, хэвик. Ну тут цяжка, трэба табе лавіць недзе. Ты блізка не пад'язджай, гэта факт. Блізка да лініі не пад'язджай. Я назад. Назад, так. Вось табе лепш бачыш, дзе баджар пад'ехаў, вось табе б туды. Баджар, а дзе баджар? Ось сюды, глядзі, куды я. Ага. І вось тут месца, вось такое, бачыш? Вось тут. Бурт зямлі наперадзе. Вось ён. Вось туды зараз стрэльну. Ага. І вось адтуль выходзь
І бій І усіх, хто отримовуй. трапляється. Ну, і отримовуй, бо у тебе вежа пробивається, туди арта прокидывает, тому будь акуратней. Зразумів. Так, а я тим часом поїхав на СА-7 з Грифоном. От зараз гэтую птушку паспрабуем адціснуць са свайго месца. Ну, вядома, ты па мне стрэліш, галімая паскуда. Ну я вже одну плюшку дав. Малайчына, там, де ДБВ стаяў. Тут і канопенер. Що за канопа? Що то за відкривальник? Двухгарматная для такая шанок. дрень. Ага. От я йому дав. Посраці. Так, КМХ добере Грифона ці ні? Цікаво. Блять, ти заєнчу, ну просто що за НЛД у його? Вже другий набой танкує. Може мені є сенс підтиснутися туди ось? За канопінером так. Нашим мається на увазі канопером. Каньопінер. Як? Чому? Є соти. Блять, я перенабиваюся! Як же это все своєчасовенько та? Блять, я у НЛД канопінера не пробив тройче. У НЛД. А это британец это? Так. Тройче. Это что, блядь, такое? 4 раза. И оно мне показывает зеленым, коли что. Назад. И оно не пробивается. Як там себе справа? Ну, прокуй меня. О, ты живий, добре, хпшку збирав, молодчина. Ты живый уже, малыш. Ну, для меня это досягнение. Я ж люблю, видишь, изливаться. Залетаешь, такие Кия! Так, я Так. перенабиваю. Мне что Канопинер, контролюй. Я пока что перееду. Блять, не едь со мной, ну. Дай проехать. А я 5 тут не разов. потоплюся, коли я тут проеду, не? Ёсць магчымасць. Там ёсць адпаведная зона, дзе можна праехаць, але Ладно, поеду я к цивилизованной истота. Кто? хто є соты прабіў. Але А гэта хто з гары пасмеў? кідаюць. Чакай, там на гары бачыш, вось канцэпт стаіць. То акуратна праязджай. Тут цэліць жа 705 гриль, таму я не ведаю, вельмі акуратна трэба выязджаць. Так, СТРВшка тут еще. Ты не праб'еш яе. Да, я на боком стоїть. Не, Толькі калі борта. Давай за канопінером. І Е5 добірай. Ён КД. Яшчэ раз, паспееш. Молодчина. Не-не-не-не, у КД, уходи. Назад. А, не пробил я его, прикинь. Все, кадешься. Не выходь туди, не выходь. Бо з гори чому? заб'ють. Бо з гори заб'ють, там прикидують. Бачиш? Арта сюди кидає, тому стань за купу гэтую налево. Хотя у тебе КД зараз кончится, Та тобі мені лепш здається. виходить на Е100 разом з канопінером. Иду. О, аккуратно, 3 рази, мабуть, пробіть і все буде. Давай. Раз. Давай. Ай, красавчик просто. Ой. 705-го доб'єш? Добью. Альфа, приди. Йоу. Хорош. Леша, хороший. Ну, ти гляди, ти фолови, 4 фраги. А ну давай вайра. Едь на гриля, едь, по воде. На По гриля? воде. В воде я по тут воде. поеду? Так. Виспу зачапи зліва просто і едь. А, ён з'їжджає у А, далеко. он Давай, ён- праз воду. О, одну. Так.
Ну, А все, ну я я не могу. поспею. А ты пригожу, она просто вай. Но... Кольки Дорослые дядьки накидав? все зробили. Не 3000. кажи. 3000, не Я так такий уже шмат, але добре. ту-ту-ту-ту-ту. Не, не ж. Ну, для мяне гэта нормально. Я ж не гэта. Я ж не тое і не гэта. Ну. Вось. Поляцелі далей. Полетели. Так, колькі ще у нас? У нас 11:23. 11:23. Давай ще хвилин 40. Яких 50 погуляємо, будемо розходитися. Я сьогодні не хотів довго гуляти. Не-не, дзеля мяне даклада не трэба. Так, куди мені дзяватися отсюль? Краце, Куди? я ось сюди під'їду. На мне? А Мне, тобі напевно, недзе... ёсць сэнс вось туды, напевно, так? На вітрак туди ехать, не? Пад млын? Пад млын. Под млын. Пад млыном ёсць пазіцыя, вядома, там ёсць бункер. Калі вось будзеш выходзіць. Так, Подъезжаю, бункера там нет. Маленечкі такі, 170 Но- сколькі. Пляж, не, я нават, здаецца, яшчэ меней. Во, глядзі, вось, бачыш бункер вось гэты? Вось. Ну так, бачу. Вось, можаш паспрабаваць каля яго. Калі атрымаецца. Дед, выходи, он меня бьют. Пісяба кантралюе. Пісяба злева. Ага, ясно. Цудоўна. Не пробил. Лох. И я лох. Классно подъехал. Палову згубіў, Полова трохі хп. больш. Кляшня. Як там гэты барат казаў, падаваецца. Подобацца. Дарэчы, барат мусіць выйсці по-беларуску. Не ад кавярні, кавярнікі будуць рабіць. Ну, робіць, я ведаю. Але калі даробіць, не ведаю. Як ты тут? Я чакаю. Я таксама чакаю, там і з 7 павінен выйсці ў мяне ажно 2. Ага, яны паехалі нізам. Так. Ага. Живеш? 21, да. Ну, в 50-ка тут раз это само. Да я посрать. Посрать. Ну все, нам срак. Поехал сливаться. Не, чакай. Трымайся ще. Так тут 50-ка зараз перакадешится и все будет. Будет гамон. Чаму? Усё ў землю За полетело. што, як кажуць там? Гэта адвечнае беларускае пытанне. За А што за- Да я манал. Ай. Попрацую. Попрацуем. Блядь, што ты робіш? Ты робишь. Гэта Чуешь, наш... жонка только что написала, что я накупляла пиво, я попросил на вечер купить. Ей Ага. паспорт пытали. Запыталіся? Ну, Занадта молодо выглядае? комплимент захотели заробить, напевно. Ну. не ведаю. Слухай, у меня был прикол, я пошел в Lidl, хотел себе энергетику купить. Энергетика. И мне не продали, бо у меня не было довода особистого. Прикинь? С собой. Мгм. Ось Я толькі не так? ведаю. Толькі Я не так ведаю. зараз продаюць? Но може вони подумали, що мені нема 18. Але гэта дзіўна. Ще одно дзіцё. Ну гэта дзіўна. Ай, выдатна. Ай, я 5-го там просто нахилили. Так, мне таксама не хотели продать монстр. Дзіўна, у мяне ніхто ніколі не пытаўся пра энергетыкі.
Ну не ведаю. Ну я не выглядаю на свой взрост, але і на 18 так само, як там уже можна даць. Можна даць пакурыць. Ай, леопард, выбачаюся. Бум. Так. Треба тікати адсюль. Суки, усю спину расцарапали. Пробил. Это писяба, бляха. Кавія холера. Колькі яна пробила? Троечы, мабыць. Зараза гэткая. І не развернуться было, бо надто павольны танк. Ой, так. Давай у гараж. Поедем зараз? Так, выхожу. Та Выхожу напевно вже. було гучно. Ой. Так, що тут брать? Кого тут брать? Леопард. У меня леопард, я не ведаю, Леопард, что там у да? тебя. Ой, пробач, не то, почекай. А як так, ось гэта. Ось. Спочатку не готово, потом готово. Божик, слухай, а як давно у тебе ўжо гэтыя... Колькі там? Амаль 5000 подписчиков, ці ўжо 5000 подписчиков на ютубе? Я ж сколько тебе давно? памятаю, ну, я, мабыць, не ведаю, ну, 2 гады подпісаны на твой канал. Можа больш нават. І вось яно неяк так каля гэтага бадзяецца, гэта лічбы. Яно не расце абсолютно. Што месяц не расце? Нет, вядома. Наадварот адпіски ідуць. Подписки, блин, ого. Так. Ну гэта нормально. Мне ж, Чаму? слухай, А а ну, чаму яно патлумач. мусіць... Ты запросто. Чаму яно мусіць расці, калі ў мяне сярэдняя колькасць праглядаў адна і тая ж ужо 2 ці 3 гады? Мяне глядзяць адны і тыя ж людзі на ютубе, я маю на увазе. Вось Інстаграм расце. Інстаграм вельмі добра развіваецца. В Інстаграме уже там хутка 7000 будзе. Вось. А YouTube абсолютно ніяк не развіваецца. Тебе больш скажу, што большасць подписчикаў на ютубе яны рускамоўныя або з Расіі. Таму што ў мяне... Так, таму што я магу тлумачыць. Не біце. Не про гэта размова. Таму што ў мяне ёсць ролики на расійскай мове. Там, на тым ютубе. Якія вельмі добра стрэльнулі. Там по 300 000 на адным ролику было праглядаў. І адпаведна людзі пачалі таксама падпісвацца пасля гэтага. Ну вось ведаеш, што я заўважыў. Я выпадкова учора нешта залез, штосьці мне трапілася ў ленце на ютубе, как казаць. Які локал гэты, так, серыя роликаў локал. Так, і я глядзеў вядомы беларускамоўны іх падкаст тыпу. А потым мне аўтаматычна, пакуль я там працаваў, яно пераключылася на расійскамоўны. І калі беларускамоўны назбіраў там 13 000 праглядаў, то расійскамоўны 130 Ну так. 000 праглядаў. Так. І я такі, блядь, чакай.
Ну, просто крыху прахуел насамрэч. Чему? А что не так? Что не так? А чему ты здивляться? What wrong? My friend, what wrong? Усё в ранг Нет. атрымліваецца, усё. Что wrong? Так аудитория, колькость, боже мой, русскомовная 300 миллионов. Это самое, потенциальные люди. Ад'едь Ну, назад, в сенсі, калі ласачка, які- кідай гэты фланг. Мы там нічога зараз не зробім. Не дадуть посраться, так? Так, я б на твоє місце зараз Ай. каля ФВшки став би. А! Давай, цікай, головне, не падставляй ці гэтыя гуселькі. Цікай адразу ўніз туды па... Ай! Ось тудою. Пиздец. І да ФВшки. Ну. Аудиторія, яка може усприймати контент абсолютно любий на російській мові, 300 мільйонів. На білоруській кольки у нас? Ну, найлепшим випадку 9. Я неяк Ну. падлічваў гэтыя рэчы, яны там складалі зусім маленечкую. Вось. Так, напевно, поїду наверх. Колькасць. Так, наверх. Наверх да ФВшцы. Але 13 тисяч, я тобі скажу, це уже нашмат лепей, чим було б годов 10 тому. Годов Да? 10 тому було б 100. Проглядом. Не тисяч. Мне падаецца, вось вельмі яскравы прыклад, на мой погляд, у гэтым сэнсе. Гэта жыццё маліна. Калі рабілі ролікі, у іх амаль кожны залятаў на 100 тысячаў. Ёб твою мать. Идите нахуй. Я поехал с тобой разом. Я нікого не можу тут вицілити. Не, ближай подъезжай, ось сюди. Ось сюди. Ага, Ось все, сюди. зрозумів. Так. Значить, Баткер вилазить. Гриля вельмі поздно засвятили. Это гриль поспел не прокинуть. Так бы мы у 4 забрали гэтага гриля в этом куце. Тут я ведаю, што мяркую. Тут справа не ў тым, што расійскамоўная аўдыторыя даволі шырокая на 300 тысячаў. А я пра тое, што хутчэй нават у самих беларусаў. Нават у самих беларусаў яны не схільныя, шмат хто, не ўсе, а шмат хто не схільны карыстацца беларускамоўным контентам. Паглядзі нават на Не, тыя ну, выпадкі, калі як там яны называлі, чакай. Ты пробил бок башни. Супер просто. Школьнікі некаторыя там увогуле не разумеюць і не хочуць нават штосьці шукаць. О, я его на Я каточек так далее. поставил. Малайчына. Зараз мы яму у 2 дудкі. Давай. Дудка белорусская. Я добью? Дудкі. Выстрелил. Осторожно, і 7 там Там Бадгер слева. И зліва. Пантер Бадгер. там. Бляха, все как. Ти занадто високо катаєшся, спустись, як я. Да. А яны уже... Єбр. А яны уже вон там. Яны уже сзаду у нас. Я не могу зразуметь, як это. Стой, не высовывайся, яны накидывают с Не-не-не. кустом. А, вот кто выкидывал. Клоп дробный. Бездюля. Дай-ка я развернулся. Халяр, ти ментикора можеш? Дякую. Ах! Подставився. А хто? Откуда? Дай справа от тебя, ебры. Ось. Колькасць аудыторыі, слухай, быў нейкі срачак даволі такі гучны ў твіттеры, што ой, рабіце нармальна па-беларуску, Так, у вас так, так, будуць было. глядзець. Угу. Я згодны часткова, бо як бы ты не рабіў, усё адно не будуць тебе казахі па-беларуску глядзець. А на Хутчэй за расійскай ўсё. будуць. А Так, казахаў так, у так. нас колькі? Ну, іх нямала. 20 Ну. мільёнаў. Так, беларускі контент ужо глядзіць касцяк актывісту, каб развівацца, трэба шукаць гледачоў сярод іншамоўных. Так. То бок я б не казаў, што гэта бурбалка. Я б Украінцы. хутчэй... Так, вось я з гэтай нагоды рабіў канал, што я спадзяваўся на тое, што украінцы падтрымаюць, але ж
Але ж, як ёсць. Так, 3,5 накидаў, што? Чому так шмат? 752. Так. Мы на чым? Давай, на сярэдніх, давай. А што вось гэтыя актыўней. вось Вось гэтыя гэта вось што? лічбы 37 і 109 у мяне, гэта што? Я не бачу, Знізу. дзе 37, 109. Ну ладно, потым на наступным баі я табе пакажу. Вось, і карацей, Дарэчы, колькасць выбачайся. Александр Ну, колькасць напісаў, дарэчы, аўдыторыі беларускага контенту для школьнікаў не існуе ўвогуле зараз. Ты ўпэўнены, што не існуе? Я ведаю 2 дзіцячых канала, якія робяць контент для дзяцей на Ютубе. Для дзяцей гэта вось малодшыя шкальныя. Вядома, што ёсць той самы прамовы, які прасвятляе Шинкаренко, напрыклад, дасюль жывейшая Беларусі, робяць для школяроў, не? Паехалі налево. Чакай, ЛТ ёсць. Хто ў іх у якасці ЛТ пазор вагон? Паехалі налево. не ведаю, што толькі што ты сказаў, нейкае заклінанне. Вася, давай вяртаемся, я тебе перабіў. Выбачайся. Ты хацеў сказаць. Адзінае, што хацеў сказаць, што мы ў дзярме. У лайне ўсё кепска, так, усё гэта кепска. Колькасць, ну, ты можаш рабіць найцудоўнейшы контент, вось, але, ну, вось табе прыклад, жыццё Маліна. І што? Якая стагнуе зараз? Колькі ў яго будзе праглядаў, калі ён не будзе рабіць пра Лукашэнку і пра палітыку праглядаў? А ёсць жа ж у яго там нават і Параўнай. 50 тысяч он не збіраецца ў такім выпадку. Вось, і я пра тое ж, і я ж пра тое ж. А колькі грошай было ўкладзена ў прадакшн? Блядь. А ён Твою мать, не да я казаў. прыехаў. Я прыехаў. А як? Не ведаю, не так паехаў, напэўна. Я ось зверху паехаў. Нехто засвяціў і ўсё. Стаіць Ты ж зверху хтосьці. ехаў. Хтосьці стаіць у іх тут на засвеце. Мантикора просто не бачыць яго. Вось. Чаму Мантакора не бачыць? Выбачаюся. Ён вось тут павінен быць. Таму маем, што маем, і робім тое з тым, што можам. Але і тое, што маем, ужо няблага. Александр пісаў, што няма для школьнікаў. А мне падаецца ёсць, бо я ж кажу, што 2 каналы я ведаю. Нават 3, калі браць проста адукацыйны яшчэ. Адыйду на секунду, мне тут трэба патэлефанаваць. Бляха, Мантикора. Так, Мантикора паехала ў абход. Яна па чырвонай лініі ідзе. Падаецца, недзе тут. Так, усе яго бачаць. Яго проста свеціць, гэты пазор вагон. Ён недзе стаў так, што Мантикора яго не можа высвеціць. Бля. Гэта праблема. У яго, мабыць, абсталявання няма на агляд. О! А вось гэта новая інфармацыя, вельмі карысная. Што мяне не засвяціў. Да дзе ты там? Піксель свой хаваеш? Засвеціў. Ну все, блядь, не збіраў. Ну, блядь, я ж казаў. Мантикора, Мантикора. Ой, здоров, Хедхампер, вітаночки табе. Дзякуй, што зайшоў.
Я не памятаю. О, мне пишет, что это новый карстальник чату, там, значит, не писал. Про малаточак рабіў контент для дзяцей. Малаточак. Я, дарэчы, не застаў ягоную дзейнасць, бо я падпісаўся ўжо пасля таго, як ён скончыў. Трэш смэш. Трэш смэш, файны контент. Не ведаю, не ведаю. У цябе ёсць дзіця, якому 10 год. Што яму параіць, каб можна было глядзець амаль кожны дзень, каб гэта было забаўляльна, не пра вучобу, гісторыю ці мову. Забаўляльная. Чакай, Васьміног, канал лацінку, калі пішаш. Ён там рабіў падкасты казак. Нават з мультамі і ўсё такое. Добрае, звычайнае. Такое прыемнае, не ведаю. Слухай, 10-годка сёння гэта розныя рэчы. Адзін такі, другі такі. Я па сваіх, калі што, меркаванне сваё складаю. Гаварун робіць контент для дзяцей. Во, гаварун нейкі яшчэ ёсць. Карацей, давайте так вызначымся. Вось Александр можа не правы, калі кажа, што няма хто прабіў, але я б сказаў, што хер дзе знойдзеш, таму што яны робяць, але на жаль гэта ўсё робіцца без падтрымкі, якой бы то ні было. І таму гэтым і палягае асноўная праблема, што не знайсці, няма такой платформы, якая паб'яднала ўсё гэта. І як YouTube, напрыклад, так, і давала б нейкія парады. Вось гэта для цябе, гэта для цябе. Вось, каб яно проста лезла само ў вочы, як гэта робіцца алгарытмамі YouTube. Вось. Мне трэба нешта на ўзроўні улада А4, фіксі іншых папсовых блогераў. Так, але немагчыма, Александр, гэта немагчыма. Таму што аўдыторыя беларускамоўная не такая шырокая, як у гэтых уладаў і ўсё такое. Хэтхампер, што там за зорачкі, а гэта што? Штосьці там Twitch забараніў публікаваць. Так, выйдзем з бою. Трэба тут, ведаеце, што? Хто б там што не казаў, вось я, дарэчы, глядзеў апошняе інтэрв'ю з нейкім там літоўцам, беларусам, які казаў, што не ўсё так кепска ва ў нашых умовах, беларускім асяроддзі гэтым, што тыпу, чаму гатовы не націскаецца? Таму што вожак не выйшаў з бою. Вось, ён казаў, што ў нас умовы лепшыя. І ўсе такі, ну так, у нас ёсць YouTube, у нас ёсць шмат платформаў, якія займаюцца публікацыяй бескаштоўнага контенту і гэтак далей. Тое самае выданне кніг ёсць, усё ёсць, нібы ёсць. Людзі яшчэ ёсць, вось гэта галоўнае. Усе забываюцца на тое, што людзі пакуль што ёсць, але ніхто не глядзіць на тое, што падтрымкі няма. Таму працягваю ўсіх заклікаць падтрымліваць. Хаця б там 5-10 і злотых кідайце на тое, што вы карыстаецеся рэгулярна, каб гэта было. І каб развівацца магло. Ён не скончыў малаточак? Малаточак, давай пагляжу, чакай. Калі гэта не малаток, то хто? Малаток. Музычная скарбонка. Вожак мне адразу трапляецца на паслове малаточак. Так, можа быць лацінкаю, бо нашыя любяць лацінкую пісаць. Нема. Я не магу знайсці яго так. Гаварун гэта агучка. Сям'я агучвае. Не ведаю. Справа ў немагчымасці зарабляць контентам. Так, Артемій, менавіта. Вось гэта абсалютная праўда. То бок, пакуль няма заробку, ахвочых не знойдецца. А заробак
на наших умовах вось гэтым і крыецца ўся праблема, што яна магчыма толькі калі будзе нешта магутнае фінансавае, якое будзе падтрымліваць. Гэта ў першую чаргу можа быць дзяржава, у другую чаргу гэта можа быць нейкая карпорацыя, у трэцюю чаргу проста моцная фірма, якая б падтрымлівала выдавецтва нейкае, ну і гэтак далей. Толькі так. Мова хау. Мова хау. Ну так, але я у інсце толькі падпісаны на іх. Скетчы вожыка добра дзецям заходзяць, але яго часта трапляе контент для дарослых, які пакуль не хочацца паказваць дзецям. Александр. Выбачайся, я просто адразу згадаў сваіх малых, якія самі знайшлі ўсё, што ім трэба. І потым просто ты, як дарослы бацька, спрабуеш навучыць сваіх дзяцей тым, што яны брудныя словы нейкія кажуць, выкарыстоўваючы на прыкладзе звычайнай гаворкі. Мне падаецца, я яшчэ раней пачаў мацюкамі крыць і лаяцца. Мабыць, з самага нараджэння. Давай так. Калі шчыра. Таму. Нават капейкі, што народ атрымлівае донатамі, просто працуюць як мацавацца, працягваць як хобі. Так, гэта праўда. У маёй галаве гэта трэба неяк, ведаеш, як нейкую кропку прыкладання нейкіх гэтых вось сваіх сіл. Просто каб быў канал, вось я, напрыклад, як жыццё маліна ці чакае іх другі праект «Загляне сонца». Вось ёсць кропку, якую ты просто укладаешься, і як мага больш людзей туды накіраваць, няхай гэтых донатаў будзе мала, але каб хоць адзін гэты канал, ён бы працаваў у камерцыйна выгодных умовах. Я мяркую, калі б адзіная прастора для ўсіх беларусаў грошаў бы знайшліся і без мецнацтва, ну, зноўку, ты спасылайся хутчэй за ўсё як на дзяржаўныя умовы. Вось зараз жа ж у наших умовах, бягучых умовах, я у эміграцыі вымушаны, і, напрыклад, я размаўляю са сваімі сваякамі. Прайшло 5 год. Так, ужо 5 год, як гэтае лайно робіцца наўкола. І праз 5 год, што не кажы, але нават тэарэтычна я ведаў на пачатку. Вось я з'еду, яны застануцца, яны як гэтыя селядцы ў бочцы, яны будуць прапітвацца гэтай прапагандай. І нягледзячы на гэта ўсё роўна прайшло 5 год, і чуць ад іх некаторыя рэчы, ну, пиздец, як крыўдна. Вось зараз, хаця я ведаю, што людзі адэкватныя. Тым не менш, усё роўна гэта неяк пранікае. Вось гэтыя умовы, каб скласці на карысць беларускай мовы, вось тады, так, тады б толькі ўсё заграла бы. Ці, як казаў, выбачаюся, Ціхановскі, рабіць анклавы. Анклавы, вось такія, ведаеце, як, напрыклад, рабілі ў свой час гэтыя. Ну, гэта немагчыма зараз, на мой погляд, як габрэй. Я ж тут. Ёсць. Вядома, што ёсць. Так, знайшоў HeadHunter, нейкая студыя раю, таксама робіць контент для дзяцей. О, дарэчы, дай паглядзець. Студыя раю. О, так и называется, 827 подписчиков. Да, я продублю гэта у нас у чатик для Александра. Каб ён ведаў. А, тут цацки, слухайте, амаль што пацавацца займеннікі. Ніштяк. Чароўнае озеро, ўсё такое. Дзякуй, HeadHunter, дзякуй. Карацей, штосьці ёсць. Там паглядзім, як ён будзе. Галоўнае, каб было. А так, без дзяржавы вельмі цяжка ўсё гэта цягнуць. Цягнуць, несці ўсё такое. Так, што я хацеў? Вожыка чакаем. Вожык з них. Давайте пакуль пашукаем гэты камуфляж, можа ёсць 3D. 2D, 3D абвес. А, стыляў няма? Не, ёсць.
Ух, які брутальны, ты паглядзі. Пахачу. Вось такі. Нормас. Что там еще у меня есть? 3D обвесы были, правда? О, не-не-не, так не хочу. Это снимается тады. Звычайны гэты. Мне такое не трэба. Дарэчы, 50% на ім расце адсотак перамог. А дзе гэтая тэхніка? Маус. 51,72. Не расце. За апошнія 2 дні. Так, что по задачах у нас маецца? Брэлкі тут гэтыя. А па штодзённых усё зрабілі. Вось. Так, а старыя беларусізатары ўжо на танках не працуюць, а беларусізатараў не было Headhammer. Была афіцыйная пераклад, калі быў адзіны кліент. Зараз ён падзелены на 2. На Лесту, на Wargaming, і той, які на Wargamingу, то у яго няма проста беларускай, вось і ўсё. Не пераносілі беларускую мову. Таму такая срака сабака. Усё. Вось, так што такая справа. Мяне ведаеце, што ў гэтым ва ўсім, вось калі казаць пра стрымінг, які не акупляецца ніяк, мне падабаецца, мне вельмі абнадзейвае тое, што выдавецтва Янушкевіч, яно добра жыве, Горват, ці Герват, як яны там называюцца, таксама, то бок выдавецтва кніг, яно акупаецца, і гэта супер. Яно не тое, што акупаецца, яно нармалёва там прыносіць, калі мы кажам пра Янушкевіча, прыбытак. Можна за гэтыя грошы жыць, і жыць не вельмі кепска, назовем гэта так, сярэдні. Так, а рэзервацыя рабіла беларусізатар, пакуль іх працу не ўключылі ў гульню як афіцыйную. Сур'ёзна? Цікава. Бо мне падавалася раней, заўсёды была беларуская мова. Так. Нічого, ні Google нічого не шукає. Так, ну что там вожик наш? Можа пакуль скіпнуць узвод, ды паехаць. Давай, поедем. Потым, калі долучыцца, то пагуляем. А і тым больш ужо, што яшчэ максімум 20 хвілін і будзем скончваць ужо. Вожик, ты там нешта кажаш, ці мне падаецца? А цябе не чуваць. Дзе наш дыскорд? Не казаў, мабыць, ён там нейкія перамовы вядзе. Так, паехалі. То бок, карацей, беларусы ў вялікай сваёй колькасці беларускую чытаюць. Гэта добра. Гэта прыемна. А таму выдавецтвы яшчэ жывуць, могуць жыць і карыстацца попытам.
Ну выходь, где ты там есть? Шкода. Не полетел. Я памятаю. Выдатно. Выдатно. Так, Е5. Е5 мы, коли что, цицку пробьем. Что там у нас СТБ-57? Так, СТБ тікає, Т-57 уже отримав по голові. О! Глядишь, что робится, атакуюсь як. Чалик, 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 отцепи. Не поспел. Добре, я згодний. Раз на раз. І тебе нема. Мне такое подходит. Там, до Так. речі, ось так. До речі, ось кіловіт отак. 4 канали. Так, 140-го ми повинні пробивати просто у пащу. Так. 559, добре. Знайшов у архіві ранее белорусско-украинскую локализацию ставили на танки про танки. О, чекай, про танки, это ж росеец. Юша. Блять, як я тебе не бачу? Чому я тебе не бачу? Ён ось тут? Так, ён ось тут. Мяне паклічаце. Шкада. Треба допхаць гэтага хлопца. Мне камень. Ёсць, ён стаіць там. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Просто у борт. У землю. Так, лучше ось так повернуть. Ну и куда тебе пробить-то? О. Так, написано, что гэта нейкі модпак. Так, гэта модпак ад каналу про танк, які з'яўляецца расейцам. Мне, наколькі я ведаю, ён не з'язджаў. І ён, так бы мовіць, пасіўна-агрэсіўна на пачатку вайны падтрымліваў вайну. Ён не прама, як Амвей, напрыклад, агітаваў за вайну, але казаў, што вось нашыя хлопчыкі, яны такія добрыя, яны такія малайцы, яны такія ідуць
Як гэта героямі становіцца, гэта і было. Тым больш, што хутчэй за ўсё, гэта для старой версіі танкаў было. Хедхампер. Хлопчыкі цудоўна ідуць на мясакамбінат, ну, каб толькі. Ведаеш, каб яны там нікога не чапалі, а толькі самі лягалі б. Пытанняў да іх бы не было ў такім выпадку. А так жа ж, не гэтак яно адбываецца, правда? Яны ж спрабуюць яшчэ іншых пакрыўдзіць. Так, ну тут уперад толькі у катакомбы занурвацца. Карацей, вяртаючыся да былой тэмы, мне ўсё роўна гэта ідэя з музычнай студыяй і ўсё не музычнай, а ў гуказапісу студыі, каб рабіць аўдыёкнігі, каб рабіць запісы, каб рабіць пакаленне стрымераў, якое ўмее цікава размаўляць ва ўсіх соцсетках, якія толькі могуць быць. Мне дасюль яна ёсць. Адзінае, што трэба ўсё ж такі, мне падаецца, апошнім часам вось я неяк расчараваўся ў тэмпах росту аўдыторыі, бо яна расце, вам так скажу, на месяц прыблізна 7 чалавек. Вось неяк так яно праходзіць. І гэта за апошнія паўгады. Таму я з гэтай нагоды і размову падняў з Вожыкам, як у яго. Вось, трэба нейкі ўсё ж такі узбочны бізнес займацца, каб ён прыносіў грошы, каб стала магчымым гэтую студыю арганізаваць. Ой, выдатна, ой, добра. Ха! Дед, ты што? Зубы згубіў. Вы бачылі, як ён гэта зрабіў? Просто вертухаю. Ну покажися. Блять, хто там падпіраць любіць, а? Вядома. Вядома, ну а як яно можа быць інакш? Просто гусеніца. Давай, выходь. Закрывай огляд. Ну, где ты там, что ты там? Ось так. Тайп не разумеў, так? Што яму рабіць? БЗ прабіў шчаку. Ведаеце, лепш вось так выходзіць. Сатэн. Сатэн зараз з'явіцца недзе зверху. Зараза, ляці. Шкада, што бакі не пакрыўлю. Там еча ўжо з'явілася. Не хоча ляцець. Не хоча аніяк.
Где вы? У нас тут патовая ситуация, амаль что. Еча не выезжай, БЗ только засвятился. 268, я бачу, там уже подтискается. Я крыху зменю свое положение. Ось сюди треба виїхати, каб бороніться від этих. І он стрелив чи ні? Видатно виїхав, молодчина. Так і треба гуляти на ЕГЭ. Йога менавіта для гэтага была створана. Так, тое, што ў іх мала самальфулова, гэта кепска. Ой, заляцела добра. І тут добра ўсё, ты паглядзі. О, Еча. То, што Еча зрабіла, гэта добра. Гэта выдатна. Ой, слухайте, поплечники-то у меня не дурные. Зараз ему тайп там присуне. Просто выехал, сдох. Ну что, тыку зато я дал? Дал. Поехали. ЛТ и СТ повинны добирать. О, я тут уже. Добрый вожичек. То долучайся, что там у Дискорде тебе леть шувать? Что там отбывается? Поехали шерстить хмызы гэтыя, дзе можа схавацца наша і варожая ЛТ. Ах ты паскуда такая, ну. 5, 4, 3, 2. Я не наўмысна. Гэта ўсё гульня. О, Мантекора забрала 13-105. Ну то едем мы на захоп, раз такая справа пачалася. Може нават давайте фугас. Ось так, заради забави. Мустанг. Незвичайний конь, не або що, а г-г-г-г-г. Не доехали до Баски. Так, что, 12-12. Давайте апошний бой, мне подається, згуляем. На сёння хопить. Что такое, вожик? Что холера? Побег у краму? Бывайте. Добре, дякую тобі за узвод.
А мы ў свой час згуляем апошні бой. На сёння, маецца на ўвазе. Яга 7400. А, чмурэць. О, надаваў дзядзька. Колькі гэта 7400? 7 прабіццёў прыблізна ці 6 прабіццёў? 7. 7 да павінна было быць. Давай, пагналі апошні на сёння. Так, ну мапа не вельмі. Зусім не вельмі, таму што дзве арты. Гэта такое, сабе такое. Так, тым больш туды я не паеду, вось тут трэба будзе ехаць. На сайце buyreservation.com напісаны пераклады, які гульню яны рабілі і робяць. Мне падаецца, я там ёсць у мяне ў закладках ён. Трэба будзе паглядзець пасля стрыма. Так, все. Я 252У, маус. У нас зноўку 2 мауса, а іх 2 і са сёмых. Ну, добра, добра. Я так мяркую, што і з сёмы ён таксама будзе мець 11 ўзровень. Тому што шмат хто гуляе зараз на ім. Хаця раней у рандоме бачна не было сёмага іса, як і мауса. Там заняў пазіцыю, я адтуль яго не выкалупаю. А ён мяне будзе спраўна вось адтуль біць. Ой, добра, ПТшка наша робіць малайчынка. О, тыгр. Тыгр другі. Выдатна. Просто малайчына. Іса сёмага трэба было б выціснуць, але ён там стаіць, нікому не перашкаджае. Задам едзе. Аей-ваей. Так. Что, топиться поехал? Ой, ну як так? $540. Нормас. Леопард. Давай ты. Я иду до тебя. Что такое, а? Это ты, маленечки. Шкода, что одно пробіццё толькі было. Трэба вось так не крутіць, таму што там скорпіён ёсць. Тым часам 4-8 у нас база. По цэнтру хлопцы праехалі, ўсё захапілі. Нашы дзве ПТ яны там нешта робяць, але нешта гэта не зусім усё, што патрэбна, правда?
Звярні ўвагу на базу. Ой, зараз я, дарэчы, пазнаю, як дзейнічае маус, як дзейнічае леапард. Таму што ён прабіць мяне не можа, акурат як я. А вось і хлопец, які мяне прабіў аднойчы. Не, ўжо ніхто не праб'е мяне. І мы захопім базу. Ха-ха-ха! Три, два, один. Так, ну что вы тут? Головы, як казав вожик. 3, 2, 1. Так, ну його треба витискати, бо він надто вже йому шансує. Ну занадто йому шансує. 3 рази стрелявши в його і ні в одного разу не пробивши, просто тому що не летить. Так. Ну там 252 повинен... Ой, 752 повинен загинуть. Не загинул. Філ, вітанашки, мишу, так, ми качаємося до 11 узровня, збираємо досвід, щоб у нас все було як належить. Щоб ми були готові до приходу 11 узровнів. Тому миш і леопард у нас 2 дні запар. Так, все. Цікаво, куди 752 поїхав? Ось так, 4700, 1900, няблага. Добрий бой. Гарних тобі бойов. Дякую. Бо ми вже скончили, гэта было апошняе. Дякую всім величезна за прагляд. Я трошки сьогодні раней, тому що треба зробити нешта собі асабістае. Тому мне гэтая гадзінка патрэбна. Усё, якось заўсёды, усіх абняў, пракладняў, на месца паставіў. Эх, 2 медалі, а гэтую, бляха, майстра не далі. Вось, зараз паглядзім, што ў нас там на твічы робіцца, кого можна разрэйдануць. Рэйдануць. Нікога. Сёння не стрэміць наша Ралев, таму як ёсць. Добра, на гэтым усё. Як заўсёды, падтрымлівайце вольную Беларусь, падтрымлівайце Украіну. Мы з вами пабачымся заўтра ўжо на стрымы. Вось, калі не глядзелі новую серыю відэа, якая з'явілася на канале учора, Tomb Raider, Rise of the Tomb Raider.
Гульня так называецца, то запрашаю на прагляд, адзначцеся там, пастаўце што-небудзь, падабаечку ці не падабаечку, як вам такое, не такое. Мне падабаецца, сапраўды, добрая адвенчура, она пачалася вельмі добра, таму на наступным тыдні працягнем. Ну а пакуль што ўсё, усім добрага дня, настрою і гэтак далей, усім пакуль.